Добрый дзень, вітаю ўсіх, вітаю вёскі гаспадар. Сёння гуляем у гульню з галасавання, яна выпала ў нас на рулетцы і мы працягваем яе далей. Пры гэтым гэта яшчэ і тая гульня, перакладам якой і займаемся. З папярэдняга стрыма у нас новая версія, ну, паміж двума гэтымі стрымамі выйшла новая версія, тады мы гулялі ў амаль вось самую новую, зараз мы гуляць будзем амаль тую ж самую, якая на Nexus Mods. Адзінае, што я вам магу паказаць літаральна, зараз проста ў працэсе шмат паралельна дыялогаў, так, і яны канкрэтна ў гэты момант знаходзіцца нешта 6 дыялогаў, якія ў рэдактуры. І трэба, каб яны прайшлі да рэдактуру, я раней іх дадаваць у гульню не буду і эксперыментаваць, ну, як бы на стрыме не вельмі жадаю, бо зноў жа яны зараз якраз такі, як бы, разабраныя, яшчэ не сабраныя ў мод, і гэта трошкі не варта таго. Адзінае, што я магу паказаць на наступную версію, гэта літаральна на папярэднім стрыме неяк з'явілася гэта ідэя, не памятаю, альбо хтосьці ў чаце падказаў, альбо што, пераназваць гішпанскую на беларускую, каб яна ў опцыях у дыялозе, ну, у варыянтах моў была як беларуская. Гэта дадаў, гэта змяніў, у нас у выніку з'явілася беларуская як беларуская, так што у нас як бы праблема, у мяне была праблема, што новыя, ну, людзі, якія не прачыталі на сайце тлумачэнне, што трэба абіраць іспанскую, то і ўсё, яны на гэтым як бы скончыліся, яны не траплялі, я так разумею, некаторыя не даходзілі ўвогуле да беларускай, таму што не маглі знайсці, дзе ж там мод яе дадае. Усё ж такі гэта значна спрашчае, і я не ведаю, чаму не здагадаўся да гэтага самага пачатку. Вітаю, Рэгана. Працягваць мы будзем з таго ж моманту, дзе скончылі. Пачакаць, вось ліхтарык. У нашага героя мы зараз глобальна, гэта дзесьці бліжэй да канца першага дня. Для тых, хто ведае сюжэт, вы як бы, ну, для тых, хто ўвогуле ведае гульню, вы разумееце, што як бы я могу ўсё выканаць у розным парадку. Таму кажу асноўныя падзеі, што мы зрабілі, што не зрабілі ў гульне. Так, вітаю, Вячеславіч. Так, дайце-ка адзін момант, там гадзінніка не бачна. Калі мне зараз не зламаецца гэты OBS. Дайте момент. Я жадаю вам кота трошки перасунуть. Вось так, каб вы бачылі. Ёсць. Вітаю, Вячеславіч. Нехто ў чаце пытаўся пра беларускую асобную опцыю, мажліва, гэта на Элону думку. Так, нешта такое, я не памятаю дакладна сам момант. Чаму яно ўсё знікае, з'яўляецца? Я не памятаю дакладна ў чым, ну, як у нас так атрымалася, але, ну, у любым выпадку ідэя файная, калі яна з'явілася, такі, блін, а чаму я раней не здагадаўся, гэта ж відавочны варыянт. Я неяк з гэтым сядзеў. Дык вось, мы не змаглі, не адолелі зняць труп з дрэва, то бок мы дэтэктыў, для тых, хто не ведае ўвогуле падзеі гульні, давайце хутенька прабягуся. Мы гуляем за дэтэктыва з амнезіяй, увогуле ні халеры не памятаем, што адбываецца навокал. Сусвета мы не ведаем, пра тое, што дэтэктыў мы даведаліся з першага чалавека у калідоры з нашага пакою. Мы напіліся да такога стану, што ні халеры не маглі ўзгадаць. У выніку мы прыехалі на справу. Дзякую, вялікі, Рэгана. Мы прыехалі на справу, то бок наша мэта займацца расследаваннем. На заднім дворыку труп хаця б не забіў. Ну так, дарэчы, памёрлі мы 10-3 разы. 2-3 разы мы памёрлі. Ну, як прайгралі, гейм-овер атрымалі, не памёрлі. З глузду з'ехалі. І з'ехалі з глузду мы в асноўным за дзяцей. І вось, наша мэта расследаваць справу. Труп вісіць у заднім дворыку Вірлен Рекс, гэта кафетэрый, у якім мы і пасяліліся. Ну, як там, кафетэрый, хостел, скажем так, кафе-хостел адначасова. І мы пасяліліся ў ім. Пры гэтым мы адчынялі ў пэўны дзень, і з-за таго, што мы перапілі настолькі, што проста нахрен усё забылі. Со Светам мы ледзь-ледзь пазнаёміліся, паспелі за гэты час. Давай, там, пахадзі, калі ласка, нас. Со Светам мы ледзь пазнаёміліся за гэты час. Мы паспрабавалі зняць труп з дрэва, яго там павесілі, лінчавалі, хутчэй за ўсё, працаўнікі порту.
Вось, але працаўнікі порту, гэтыя рабочыя порту, яны якраз такі яшчэ ў нас як персанажы не з'яўляліся, мы з намі не знаёмыя. Вось. І проста мімаходам мы зайшлі ў бібліятэку, ну не ў бібліятэку, у краму з кнігамі, у кнігарню. І мы ў гэтай кнігарні якраз такі знайшлі праход у старую камерческую зону, а яшчэ глыбей у ёй знайшлі нейкія старыя закінутыя кабінеты з камп'ютарамі і іншым. Тут праводзіліся па тыпу мясцовых ДНД. Вось, і літаральна ў гэтым будынку мы зараз знаходзімся, і якраз такі на паверсе з рознымі прыблудамі яны вадзілі гульні скрозь розныя ісолы. Ісолы — гэта мясцовыя выспы, але яны яшчэ і штука такая, яны, ну, ісола гучыць як быццам бы isolated, па тыпу ізаліраваны. Вось, яны самі па сабе выспы не могуць дабірацца проста так адна да адной, і гэта частка сусвету, але пра гэта мы яшчэ не ведаем, дарэчы. Яшчэ дабяромся. Тут камп'ютар ёсць, галоўны камп'ютар, мы паспрабавалі яго нешта з ім зрабіць. О, дарэчы, я бачу некаторыя змены, я не памятаю, якой версіі дадалося. Не адыдзі, павінна быць адысці. Ну ладно. Яшчэ не выпраўлена, мне нешта падалося, што гэта выпраўлены варыянт. Так, гэта мы таксама аглядалі. Камін з частотамі, на якіх увогуле яны размаўлялі ў выніку, як зроблена складаная сістэма радыёхваляў, на якой гейммастар можа чуць усіх, пры гэтым не ўсе могуць чуць адзін аднаго. The whole thing resembles Kadran mosaic tiles. Very pesantic. Добра. І падаецца, тут ужо ўсё мы агледзелі тады. Так, давайте ідзем далей, даследаваць гэтую зону. Опа. Так, у кучы вугалю над твоёй галавой вые ветер. Окей. Нешта тут ёсць. О, грошкі. Грошкі нам патрэбны. Інтэграцыя выключана? Так, дарэчы, забыўся на яе ўвогуле. Дайце-ка момант, зараз я яе ўключу. Гэта хто не ведае, інтэграцыя ёсць з Disco Elysium. Зараз я яе... Оп. І наладзіць яе яшчэ. Дайце-ка момант. Што яна дазваляе вам рабіць? Яна дазваляе вам... Я забыўся ўжо ўвогуле пра яе. Яна дазваляе галасаваць. Мы можам, у выніку я ў розных рэпліках магу абраць, што давайце-ка мы прагаласуем, і вы можете абраць опцыю, якая вам падабаецца. Так. Зараз дадам. Інтэграцыя з Twitch. Оп. Ёсць. Інтэграцыя павінна была з'явіцца. Зараз пераправеру. Так, інтэграцыя бачу, што з'явілася. Па ідэі, у вас з'явілася яшчэ дзве кнопкі. Вы можете самастойна зазірнуць у мой дзённік з маімі квестамі зараз. Вы можете зазірнуць у то, якія ў мяне характарыстыкі. Характарыстыкі ў асноўным скажу толькі для тых, хто ведае гульню, дарэчы. Падаецца, гэта выйшла ўжо ў новай версіі. Так, гэта партрэты былі ў новай версіі. Глядзіце, дарэчы, у нас нарэшце выпраўленыя партрэты, яны нарэшце называюцца па-беларуску, у нас крутыя партрэты. Вось, гэта было ў папярэдняй версіі, то бок гэта ёсць ужо на Nexus Mods, павінна быць наступна ўсім. Вось. Адзінае, мы пераназавем яшчэ маторыку. Гэта пойдзе ў наступную версію, пакуль нават тут не пераназвана. Маторыка будзе называцца рухавасць. Вось. І скарачэнне будзе на экране стварэння персонажа, будзе скарачэнне рух. Вось. Гэта адзіная можа змена, астатняе як бы ўсё... Да, так, гэта з папярэдняй версіі, з папярэдняга стрыма гэта паляпшэнне, але для мяне гэта ўжо як бы старая версія, то бок я тут нічога новага, гэта якраз такі на Nexus Mods. Вось, значна прыемней. Вось, дарэчы, яно ж вам у паляпшэнні гэтым, яно, на жаль, у
на твічы у інтэграцыі так не працуе. На жаль, пераклад не перацягваецца канкрэтна партрэтаў. А адзінае, што на твіч перацягваецца, гэта квесты, як яны вось напісаны, таму хаця бы з імі будзе зразумела. З нашымі эмоцыямі увогуле, з усімі параметрамі. Тыя, хто зноў жа не знаёмы з гульнёй, для вас тут люта нешта незразумела, ну хаця бы вось гэта плюс-мінус зразумела. Інтэлект, псіхіка, ну, фізіка, маторыка. Ну, плюс-мінус можна зразумець, так? Але ўсё роўна яна нейкая дзіўная. Дык вось справа ў тым, што гэта ўсё персанажы, якія знаходзяцца ў нашай галаве, з якім мы актыўна размаўляем, і дзякуючы ім мы прыходзім да нейкіх высноў. Без іх некай, як бы, шмат чаго ў нас бы не атрымалася. Дарэчы, псіхіка ў нас такая нізкая, што гэта жэсць, я трошкі гляджу і такі, оу. Ну, добра, хоць сілу волі трошкі падвысілі, і можам хоць неяк арыентавацца, можам не паміраць так хутка, але ўсё роўна паміраем. Так, вітанкі, ўжо сумоўна пад эскалізм. Будзеш што ўвечары пераглянуць. Дзякую, вялікі, вітаю дэкамацу. Так, мы не вельмі псіхічныя. Ну, вось, дарэчы, лепей былі бы псіхічнымі. Гэта той выпадак, калі псіхічна быць добра. Сцяна абрушылася, праходу ўжо няма. Добра. Машына для марожанага, размарожаная, адключана ад электрычнасці. Святло ліхтарынка стварае дзіўныя цені, тут схаваны праход. Над трубамі схаваныя дзве заржавелыя вінтоўкі, яны не выглядаюць працаздольнымі. Што у нас тут? Дзірка ў сцяне. Некалькі цэглаў адпала, раскрываючы схаваную за сцяной нішу. Занадта цёмна, каб нешта ў ёй убачыць. Асветліць схаваны выступ. Так, згодна. І здаецца таксама, што ў атуленні нешта ёсць. Цікава, заглянеш туды? Добра, вядома. Твая рука цягнецца ў цемру, у павуцінне. Ты навобмацак шукаеш вакол і знаходзіш схаваныя заржавелыя вінтоўкі. Карабіны, кім? Лейтенант з цікаўнасцю падыходзь бліжэй. Ці падыходзіць яны для чагосьці? Паглядзець на вінтоўкі. Большасць з іх заржавелая і непрыдатная да выкарыстання, як і астатнія. Аднак адна працягвае вашу ўвагу. Паўтаральная мадэль з якасным драўляным прыкладам. У лепшым касметычным стане, чым астатнія. Вось гэта выглядае няблага ўзяць вінтоўку. Стары Бель Макграф з часоў рэвалюцыі, адзначыў лейтенант з прызнаннем. Яго вочы свецяцца. Здаецца, ён ужо непрыдатны для выкарыстання, але ўсё адно па-свойму прыгожая рэч. Што гэта можа значыць? Вінтоўка тут? Машыну для марозіва рамансіць. Усё будзем рамансіць. Ладно, Гарта не будзем рамансіць. Можа, паспрабавалі парамансіць яго, но мы з ім не вельмі ў ладах. Это азначае, што ў Мартынезе можна ўсё яшчэ знайсці, хоць і непрыдатную для выкарыстання, але ўсё ж такі зброю. На мой погляд, гэта цікавае супадзенне. Магчыма, гэта апынецца карысным. Яму падабаецца гэта находка. Так. Дзе мы? Здаецца, гэта бункер часоў рэвалюцыі. Зірні на гэта ўсе карабіны. Паказваю зброю пад столю. А гэта павінна быць стары склад узбраення. Ісці. Нехта схаваў пад столю няспраўную зброю. Там яшчэ нешта. Давайте, не, назад. Там. Яшчэ вось гэта праверыць. Усё не праверана. Там у костах знайдзі сваю абутак, твая зеленая бота, дзве боты. Яно назнарок так? Не, яно, глядзі, гэта ж аўтамат Пурбай, глядзі, гэта як выглядае зараз пераклад. І зараз я літаральна тыркаю дыялогі, якія мы яшчэ не апрацавалі. Над чым мы працуем? Спачатку была пройдзена ўся гульня, ну, то бок, прайшліся па ўсей гульне аўтаматычным перакладам, і таму там ёсць бязглуздзіцы абсалютна лютыя. Абсалютна лютыя бязглуздзіцы, месцамі чытаць проста складана. Я ўпэўнены, мы сустрэнем персонажаў, якіх чытаць будзе проста балюча фізічна. Вось. І іх будзе складана зразумець, такіх хапае.
Чым мы камандай займаемся? І, дарэчы, калі вы жадаеце далучыцца, будзем толькі ўдзячныя. Нам рукі толькі патрэбныя. У нас ёсць аўтаматычны пераклад, у нас ёсць ангельскі, у нас ёсць польскі, з якога рабіўся аўтаматычны пераклад. Можна чытаць, перакладаць. У выніку, як гэта яшчэ і працуе, то бок мы бярэм дыялог, ну, кожны чалавек бярэ дыялог, які жадае, з тых, якія яшчэ не апрацаваны, і праходзіцца па ўсяму дыялогу. І вось, напрыклад, вось гэтая цэнтральная печка, яна цэнтральная пячка, дарэчы. Вось, яна ад пачатку да канца вы праходзіце па гэтаму дыялогу і выпраўляеце гэты дыялог на, скажем так, у нас ёсць гайдлайны, як гэта зрабіць, такія базавыя, але ў асноўным вы проста робіце, як бы, каб яно гучала нармальна і спалучаліся фразы, таму што фразы адрываюцца адна ад адной. І квесты, яны ўвогуле асабіста ляжаць, мы пакуль да квестаў не дабіраліся ўвогуле, то бок там толькі базавыя нейкія штукі былі з імі зроблены. Да квестаў яшчэ дабяромся і будзем апрацоўваць квесты, то бок, ну, яны проста пакуль не кранутыя. Вось, і гэта праца проста доўгая. Ну, ведаеце, там некаторыя, калі вы выкарыстоўваеце вольны час, то, ну, вы можете ўвесь вольны час, у прынцыпе, губляць на гэта, але, ну, ўжо у нас няма такога, што па тыпу у нас ёсць суперплан. Вось, мы спрабуем прытрымлівацца нейкага графіка выпуску новых версій, але ў той жа момант, як бы, ва ўсіх розны час, калі ўсе ва ўсіх ёсць свае, ну, жыццё ёсць, карацей, ва ўсіх. І гэта не праца далёка не асноўная, таму ідзе, ну, выпускаемся тады, калі выпускаемся, пры гэтым спрабуем хоць неяк паспяваць за графікам. Вось. Няблага было бы прайсціся па квестах. Квестаў хапае, і яны зараз, ну, дарэчы, яшчэ палепшыў трошкі адзін момант, якраз такі канкрэтна для таго, каб апрацоўваць квесты было прасцей. Яны там не ў перамешку зараз, а трошкі асабліва, то бок іх можна... Раней яны былі ўсе перамешаны. Квесты, менюшкі, назвы персанажаў, яно ўсё было ў адным файліку і перамешана. Я зараз гэта раскідаў па розных файліках, каб гэта зручней было чытаць і прасцей было сувязі знаходзіць. Ну, напрыклад, там, і назва квеста, дарэчы, ну, зараз давайте я дайду і пакажу вам. Напрыклад, два розных радкі, гэта назва квеста. Ну, гэта можа быць даволі відавочна. Вось, знайдзіце цыгареты і закурыце, так? Ты мусіш дастаць нейкія цыгареты і запаліць, каб атрымаць магутныя бонусы. Знайдзі пачак знайдзі, возьмі яго ў руку, размясці ў месцы L-рука або P-рука ў інвентары, а цыгареты зробяць астатнія. Вось. То бок, яно як бы плюс-мінус нармальна, але гэта не апрацавана. Калі вы бачыце такія, гэта не апрацаваны чалавекам, гэта ўсё аўтаматычны пераклад. Ну вось, дарэчы, абутак. Дзе там? Выканана. Найдзі свае паперы, так, введзеныя знакі. Знайдзі сваю другую абутак. Ну, гэта вось аўтаматычны пераклад. Тваёй зялёнай боты з вужынай скуры не стае партнёра. Найлепш пашукай яе, першым адправішся ў невядомы свет. Две боты лепш, чым адна. Час іх зноў аб'яднаць. Вось такая вось, дзякую вялікі аўтаматычнаму перакладу, бота яна сумуе, так. Я ж складана быць ботай у гэтым сусвеце. Вось, так што, ну, такога ёсць, гэтага хапае, але ў той жа момант глобальна, як бы пераклад ужо зроблены, патрэбна выпраўляць яго, таму што ён месцамі не адпавядае, ён губляе трошкі арыгінал час ад часу, таму што, зноў жа, гэта, па-першае, пераклад з польскай, так, па-другое, гэта чат GPT, ён дае рады з некаторымі, з вялікай колькасцю рэчаў, з якой рады не дае Google Translate, ён значна горш у гэтым сэнсе. Вось, хоць нейкі трохі літаратурны тэкст і Google Translate не разумее нават простых канструкцый, вельмі простых устойлівых выразаў у ангельскай не можа ў гэта Google Translate. Я просто паспрабаваў, укінуў адразу, ну, калі яшчэ абіраў, я паспрабаваў розныя штукі, якія могуць перакласці. Зараз я, дарэчы, упэўнены, што калі б я зараз яшчэ раз прайшоўся аўтаматычным перакладам, ён ужо быў бы па якасці вышэй, таму што гэты штукі развіваюцца вельмі хутка. На жаль, ужо так сэнсу рабіць няма, таму што, ну, узровень палепшыцца, але гэта таксама яшчэ і зноў новы слой памылак, якія выпраўляць усё роўно прыйдзецца, таму лепей уже рукамі праходзіць і выпраўляць ужо поўнасцю дыялогі, то бок так, як мы і робім. Ад гэтага больше сэнсу.
Ось. Печ пофарбована ў чорны колер. Пафарбаваную ў чорны колер пакрываюць тоўстым слоем. Так, блін. Тоўсты слой вугальнага пылу пакрывае пафарбаваную ў чорны колер. Не, чакайце-ка, як гэта чытаць? Ага. Печка пакрыта ў тоўстым слоем вугальнага пылу, што фарбуючы яе ў чорны колер. Зразумела, я ведаю, што пераклад to work in progress, мне проста цікава шмат гульнёй і задумана. Ну, напрыклад, асобнае апісанне квестаў для героя з нізкім інтэлектам. Не. Гэтага не існуе ў гульне, то бок у вас калі робяцца праверкі, так, праверкі робяцца ў тэкстах. Вось у гэтых любы тэкст, ён пачынае, ну ён нават часта пачынаецца з вялікай колькасці праверак, і які-небудзь дыялог можа пачынацца ў залежнасці ад таго, падыходзілі вы, не падыходзілі да персанажа, у чым ваша папярэдняя размова скончылася, і высокі у вас там інтэлект, невысокі, там, ну, розныя, карацей, параметры, ідзе адразу шмат праверак, а потым толькі з'яўляецца першая фраза ў дыялогу. Вось, там такога хапае і праверак да халеры. Дарэчы, яны зроблены яшчэ на рухавіку, вось які яны выкарыстоўвалі рухавік для дыялога ў стварэння, бо яны выкарыстоўвалі там прыладу, якая малюе літаральна, ну, ты можаш счапляць паміж сабой блачкі тэксту, і ты паказваеш проста, ну, малюеш карацей. Яны не выкарыстоўвалі, яны там не кодам пісалі, яны канкрэтна проста прылады карысталіся. І ў выніку гэтыя ўсе праверкі, яны як бы як частка дыялога, як опцыя дыялога, то бок у вас, ну, рэпліка можа з'явіцца просто за, ну, гэта як рэпліка лічыцца. Гэта ўсе рэплікі я павыкідываў для таго, каб перакладаць было прасцей. Ну, рэплікі ў двукосях, таму што яны рэплікамі не з'яўляюцца, але іх можна, ну, іх можна было бы і пакінуць, нават прасачыць поўнасцю ўсё дрэва, ну, дрэва кожнага. Тэарэтычна можна было бы ўзяць кожны дыялог і прагледзець усё поўнасцю яго дрэва, як куды можна сысці, калі ў цябе ёсць гэта самае. У залежнасці ад таго, якія ў цябе ёсць праверкі. Ось. Стрым як перакладаць гульню 2. Не, ну просто для мяне гэта такая актыўная тэма, якая заўсёды я, ну, актыўна, хоць штосьці я раблю з гэтым перакладам. Зараз, дарэчы, займаюся, можа, да мірагаловага пойдзем. Блін, трэба было запакаваць вам нескончанага мірагаловага. Хаця бы так, таму што я не скончыў, я яшчэ, мне даволі шмат яго рабіць, тых, хто ведаюць гэтага персанажа. Гэта я канкрэтна яго зараз перакладаю. Вось. І мне яшчэ дзесьці палову яго рабіць. Ён не такі вялікі, але я яшчэ з-за таго, што шмат чым іншым займаюся, і патрэбна яшчэ адпачываць, я ж не толькі працаваць павінен, правильно? Вось. І таму атрымліваецца у мяне даволі павольны гэты працэс. Я думаў, што зайду ў мірагаловага бахну просто за адзін заход. Мне вельмі хацелася перастаць калупацца ў асетах, таму што з гэтымі партрэтамі і астатнімі я трошки здзяўбаўся калупацца ў кодзе гульні. Думаў, перакладу мірагаловага, атрымалася не так хутка, як я думаў. Вось. Мірагалову я паспрабую на наступную версію запіхнуць, але не факт. Я, ну, хутчэй за ўсё, мяне будуць яшчэ на рэдактуры некалькі разоў адкідваць, пакуль не прывядзем у добры стан мірагаловага. Ось. Але скажу, мірагаловы ідэальны варыянт для мяне, таму што ў мяне англіцызмаў да халеры, я дзіўна трошки час часу раблю сказы на любой мове. Ось, я іх будую. І мірагаловы размаўляе як прыдурак час ад часу, так, ну, як ад час ад часу, ён бясконца размаўляе як прыдурак, нават на ангельскай, таму нейкія дзіўныя канструкцыі яны не вельмі заўважна там будуць. Ось. Так. Там у яго свая тэорыя гаплагруп, блін. Хто, якія памер чэрапаў, у каго больш, у каго менш вымярае, блін. Так, Кім, гэтая фраза проста нешта. Кім, што гэта? Якое-небудзь пячное? Напэўна, так. Здаецца, што гэта стары цэнтральны кацёл, які раней ацяпляў будынак. Ён падключаны да коміна. Адкрывае дверцы, асцярожна зазірае ўнутр. Вось, глядзіце. Гэта фраза абсалютна рэдактуры можа нават не патрабуе. Я бы, ну, падумаў яшчэ можа нешта змяніць, але, ну, у прынцыпе плюс-мінус нармальна. Ну вось. Дагодзямі ніхто яго не выкарыстоўваў. Ніякіх слядоў нядаўна распаленага агню, толькі здохлыя пацукі. Зазірнуць печ. Тут цёмна і брудна. У цемры чуеш размову. Заносіцца зверху. Голас або некалькі галасоў. Размаўляюць паміж сабой недзе каля коміна на паверсе вышэй. Што ты робіш? Пытаецца лейтенант, назіраючы, як ты залазіш унутр печы.
Адчуваю галюцинацыі. А можа гэта тая істота? Другая. Не, наконт галюцинацыі. Якія? Ну так, сапраўды. Што цікава, гэта не тая істота, а the entity. The істота, як мы ўжо абмяркоўвалі, яна павінна быць. Ось, адчуваю галюцинацыя. Можа гэта the істота? Так. Чую, як забойца павешанага нешта кажа. Во. Трэцяе, не вельмі ведаю кім, але, здаецца, чую, як наверсе нешта гаворыць. Так. Чую, як забойца... Блін, давайте, мы ж спірытычны коп таксама. Давайте, а можа гэта тая істота? Ілінчку, сур'ёзна? Лейтенант выглядае занепакоеным. Застані галаву з коміна, калі ласка, гэта небяспечна. Фізічны інструмент. О, мне падабаецца. Карацей, у нас добрыя шансы гэта зрабіць. Пакліч да печы хало. Нешта ў табе вызваляецца. У глыбіні коміна разносіцца рэхам твой магутны рык. Цівіканне ціхіх галаскоў над табой сціхае, а потым... Прывітанне? Чуеш адказ жаночага голасу. Тут міліцыя, хто там? Другое. Заклікаю дух згубленай гандлёвай зоны. Адкажы мне, здань яшчэ. Так, і трэцяе прывітанне. Хто-небудзь ёсць, калі ласка, гаварыце. Так, заклікаю дух загубленай гандлёвай зоны. Паехалі. Алло? Пан нешта казаў, пытае голас, пасля чаго абрываецца. Нічога не чуў, калі ласка, падніміцеся наверх. На паверсе ёсць ахоўныя ралеты, я іх адкрыю. Вітаю, Оуч Патэйта. Зверху да цябе даносіцца нізкі гуркот. Гэта гукі адкрытай ралеты. Лейтенант ківае галовай, паказанай на паверх. Ведзіце, афіцер? Запэцкай рукі вугалем. А навошта? А давайте. Твая скура цяпер пакрыта толстым слоем вугалю. Ён угрызаецца ў яе зморшчаныя. Твае рукі здаюцца надзвычай старамоднымі. Так ці інакш, добра мець на сабе гэты бруд. Сапраўдныя мужчыны носяць макіяж з вуглю. Добра, тыя галасы, якія я чуў, можа гэта тая злавесная істота? Плэзен сказала, што яна жыве ў коміне. Ты маеш рацыю, памяшканні выглядаюць злучанымі, але злавесныя істоты не існуюць. Па меншай меры, калі гаворка ідзе пра гэтае звышнатуральнае. Чаму ён заўсёды павінен быць такім скептыкам, кажа рыторыка. І памозамрок такі. Тады што гэта была за размова, якую ты чуў? Дарэчы, што цікава, калі магчыма, варта зрабіць, я не кажу пра сябе, бо мне хаця бы поўнае праходжанне зладзіць дыска Элізіума. Ёсць нюанс, карацей, калі ў вас вельмі высокія параметры, так, то яны паміж сабой пачынаюць сварыцца. То бок, напрыклад, калі у вас высокія параметры, калі у вас персанаж толькі адну галіну, напрыклад, толькі ў інтэлекце ідзе, то яны яшчэ плюс-мінус сабой ладзяць, так? І могуць сварацца, але рэдка. Калі у вас вельмі высокія здольнасці ва ўсім, то яны пачынаюць размаўляць паміж сабой, і там шмат рэплік, калі яны ўступаюць і пачынаюць перашкаджаць адзін аднаму. У кожным дыялогу, амаль шмат дыялогаў, у якіх можна сустрэць, калі ты ўжо колупаешься ў канкрэтным гэтым самым, у дыску Элізіум, можна пабачыць, як яны паміж сабой сварацца. І гэта даволі цікавы досвед, я бы, можа, рэкамендаваў вам, калі вы ўжо прайшлі, чытамі можна падвысіць сабе здольнасць, давайте так перанесу. Вось, можна падвысіць сабе здольнасці, і такім чынам у вас будзе магчымасць як бы шмат чаго зрабіць адразу і пачуць гэта ўсе, як гэта, сваркі паміж думкамі ў галаве. І кнігу у сэнсе? У сэнсе ударыць гэты самы комін ногою. Давайте. Ау, не ведаю, на што я разлічваў. Першы разносіцца глухім звонам, баліць вялікі палец на назе. Цудоўна. Я... Інтэлект. Так, ты у нас. Мядзведь. Ты бачыш страшнага лядовага мядзведзя з дзіўным кантэйнерам на жываце. Дзверы пакрыты лёдам, а вочы жывёліны зяюць чырвоным. Гэты лядовы мядзведь гіпермясаед. Лепш будьце асцярожнымі. Візуальны падлік. Мядзведь выглядае дзіўна рэалістычна. Няўжо ён быў гэты самы? Ён, як гэта? Таксідэрмія, як яна? З чым займаецца? Яна робіць... вы зразумелі, карацей, па тыпу ён з рэальнага зроблены. Так, што гэта такое? Выглядае як вялікі ледзяны мядзведь. Лейтенант не адказвае, толькі узіраецца
як зачарована ў жывёлу. З таямнічых дзвярэй, будаваных у жывот мядзведзя, падае на падлогу рэзкая паласа святла. Бедны мядзведь, ну. Адкрыць дзверы. Вы адчуваеце павеў ледзянога паветра, вы адчуваеце ціхі гул, мядзведь рэгулюе сваю дзейнасць. Сардэчна запрашаем унутро халадзільніка. Лейтенант зазірае ўнутра, ягона рука спачывае на кабуры са зброі. Спакойна, кім, гэта халадзільнік. Вядома, гэта толькі велізарны халадзільнік у форме ледзянога мядзведзя, адказвае ён, расслабляючы руку. Яго твар асвятляе яркае святло, якое заходзіць за адчыненых дзвярэй халадзільніка. Заглянем унутр. Заглянуць у халадзільнік. Паліцы пустыя. Вы бачыце толькі патрэшчаныя абгорткі ад марожаных з надпісам «Рыбашольскі горад лёду». Да дзвярэй велізарнага халадзільніка прымацавана рукапісная нататка. Узяць нататку. Хаваеш нататку цэдулку ў кішэню. Маленькія магніты, якімі яна была прымацавана да халадзільніка, таксама. Так, паглядзець на паперкі ад марожанага. Цэлафанавыя паперы глядзіць на цябе сяброўскі муцяшны мядзведзь. Зусім не падобна на таго, што на лядоўні. Так, што новага робіць у пакінутым склепе, ну не ў склепе, а якраз такі ў краме, што пакінуты краме робіць вялікі халадзільнік у форме мядзведзя. Добрае пытанне, выглядае як халадзільнік для захоўвання марожанага. Заўважае лейтенант, бяручы адну з пустых упаковак, уважліва разглядае яе ў святле. Дык што, яны спрабавалі прадаваць марозіва з гэтага гіпермяса ядуна? Што? Гіперкэрнівор, па тыпу, як яно, ён яго ўжо перакладаў, зноў жа, гэта не адагрэгаваны тэкст. Я скажу, што ён даволі неблагі для аўтаматычнага пераклада, але, як вы разумееце, тут не сыходзіцца. А дзе яно было? Дзесьці даволі няблага было яшчэ. Ну ладно, не бачу. Гіпермяса ядун будзе. Ведаю, адзначае лейтенант, надзвычай неўдалае маркетынгавае рашэнне. А што горш, мядзведзь усё яшчэ стварае ім выдаткі. Адзначае лейтенант, паказваючы на чырвоны провад, які ідзе і цягнецца і прымацаваны да халадзільніка. Халадзільнік шуміць цыркулюючай у ёй электраэнергіяй. Рахунак за яе выкарыстанне, напэўна, касмічны. Закрыць дзверы і адысці. Так, мы цэдулку гэтую знайшлі. Так, у нас тут рознага. Так, а дзе яно? Перкалідон. Колькасць выкарыстанняў засталося псіхіка плюс, здароўе мінус. Такое сабе. Сігары Астра. Правда, Астра? Астра, так. Інтэлект мінус здароўе. Ну, здароўе у нас не тое, каб бясконца, так што нахрен яго. А дзе, вось, для ўзаемадзеяння ёсць фото татуіровак і вось напісаная ад рукі нататка з халадзільніка. Нататка запісана сінім алоўкам на кавалку офіснай паперы ў лінейку. Кухонныя магніты пакінулі на яе паверхні сляды. Ці ёсць там нешта цікавае? Лейтенант нахіляецца бліжэй, каб прачытаць праз плячо змяты запіс. Так, заўвага мае ў лепшым выпадку маргінальнае значэнне, але інстынкт дэтэктыва лейтенанта ўсё яшчэ працуе. Так, прачытаць нататку. Хтосьці накарлякаў, як вы разумелі, С. Я не веру, што знешняя копія ўсё яшчэ тут. Гэта непісьменны руды хлапчук увесь час крадзе рэчы са студыі, таму я павінен быў яе схаваць у бяспечным месцы. Знешняя копія ўсё яшчэ тут. А што за знешняя копія? Дакладна яна? Так, по типу копія, офсайд копі. Гэта копія, значыць, офсайд копі, гэта копія, якая была зроблена не для месца распрацоўкі, скажем так. Вось. Гэта знешняя копія ўсё яшчэ тут. Гэта непісьменны руды хлапчук, увесь час крадзе рэчы са студыі. Памяць валасатую з копіі знешняй. Filament memory, гэта... I'd do it myself if I lived in a civilized place with a freezer. Take care, Suliswaf. Наконт волосяной, карацей. Я зараз, давайте я гласарик адчыню, каб у мяне пад рукою быў наш.
Бо гэта ўжо перакладзена, але не ў гэтым дыялогу. Да гэтага дыялога яшчэ не дабраліся. У іншым дыялогу наконт гэтых валасяных валаконных і ўжо як бы вырашана. Так, дзе яна там назва? Каб яно ў мяне пад рукою было. Розныя. Так, персонажы. Прадметы, не? Так. Валаконны куб памяці. Так, вось яны, валаконныя кубы памяці. Гэта тэхналогія для... Зараз гэта, ну, не ведаю, гэта трошкі спойлер для, па тыпу, з майго пункту гледжання ў гульне, але я пра іх ведаю, ну, як бы ў рэальным жыцці, там не вельмі думаю, што вялікая праблема, тым больш, што складана гэта будзе ўсё сцягваць паміж страмамі, якія так разрываны ў часе. Ёсць тэхналогія валаконных кубоў памяці. Гэта па тыпу як, ну, не ведаю, серверы, карацей, просто камп'ютары на валокнах, пабудаваныя на тонкіх валокнах. Вось. І гэта та тэхналогія, якая выключна для гэтага сусвета, гэта не рэальная штука. Вось. І тут якраз таки яна і узгадваецца. Так, валасяны, мне ўсё хочацца сказаць. Валаконны куб памяці. Так, валаконны куб памяці з копіяй знойдзеш у гэтым самым, у стваральніку марозіва. Ну, па тыпу, у машыне для стварання марозіва. Марожанага. Калі ласка, вазьмі і забяры яе дадому як мага хутчэй. Гэта важна. Важна. Я б зрабіў гэта сам, калі б жыў у цывілізаваным доме з маразілкай. Вітаю. Суліслаў. Суліслав. Гэта ўвогуле гэтыя самыя. Як яны тут? Яны сямяніцы, карацей. З іх увогуле чал. Зантавала, валасяныя кубы памяці. Так і запісвай. Яны валаконныя. Яны на валокнах пабудаваны, не на валасах. Так, цікава, хто напісаў гэты запіс? Даецца, што хтосьці з гэтай радыёгульнёвай кампаніі напаверся. Трошкі дзівіць мяне, што яны так проста пакінулі сваю ўласнасць тут. Можа, гэта з-за той істоты? Гэта малаверагодна. Ну, блін, чаму ім не падабаецца мая версія, блін, спірытычная? Гадай мне, што такое валасістая памяць? І валаконная памяць яна. Валаконная. Яе змяшчаюць у радыёкамп'ютары, каб яна захоўвала яго не дадзеныя, даныя ў гэтым выпадку. Гэта як стужка. Ты слухаеш такія, на якіх ёсць дыска, так? Ну, вось гэта нешта накшталт стужкі, толькі для камп'ютара. І хто гэта непісьменны руды дзівак? Сур'ёзна? Лейтенант пазірае на цябе, скрывіўшы куток вуснаў у хітрай усмешцы. Ніхто не прыходзіць у розум? Не, зусім ніхто. Я паставіў на аднаго рудога разбуральніка, якога мы ўжо сустрэлі. Ён, напэўна, спрабаваў бы абмяняць яе на спіды, мяркуючы па тым, што мы бачылі. Чым менш валасоў, тым менш памяці. Не, мне падаецца, гэта наадварот. Глядзі, не, Аргана, гэта наадварот працуе. Чым больш у цябе памяці, тым, разумееш, розум ён, карацей, мозг, ён займае як мага больш прасторы ў чэрапе, і ён пачынае выціскаць валасы з чэрапа, яны вылазяць і выпадаюць. Так. Так, ведаеш, дзе можа быць гэта замарожаная машына? Замарожаная машына для марожанага. Машина для стварэння марожанага. Ведаеш, яна можа быць? Не ведаю, думаю, што недзе побач з мядзедзім халадзільнікам. Даваць нататку. Ідзе яна можа быць. Ну, нешта не падсвечваецца ў мяне нічога. Жадаю разумець, пра якога рудага хлопца рэч. Ну, не ведаю. Неяк не зразумела. Невідавочна. Магчыма, гэта той хлопчык, ад якога мы памёрлі. І плакалі ў брудзе, калі з ім пазнаёміліся. Так, гэта што? Так, на паліцы. Ранейшым працоўная машына для марозіва. О! Аранжавая машына гудзіць, як стары падводны човен. Яна складаецца з размешчанага зверху прыстасавання для вырабу марожанага з ручным прывадам і электрычнай маразільні, якая выглядае цалкам замёрзлай. Так.
You slip your fingers Открыть. under the frozen Усовуючи lid, пальці but під the замерзлу ice is накривку, too але, cold for you to get a good grip. але лед занадто холодний, каб повинен учепитися. Потребився If б you лом. want to try again, Калі хочеш паспробувати яшчэ раз, ти повинен отримати лом у руце. У руце, детективе. Equip the pry bar by going to the tools Так, tab треба in your взяти... inventory. Добре. From there, you can equip it to a held slot. Правернуць гэтую самую. Паверні кручок для мороженого. Там насамрэч ручка, типу, для таго, правернуць гэтую ручку. Вось яна. turning the crank feels Кручэнне oddly ручкі satisfying. дзіўна здавальняе, быццам ты змешваеш свае дзіцячыя... In the Што? distance, you hear Так, water. реально змешваеш свае дзіцячыя мары. Дарэчы, не чуваць капанне вады. Ну, добра. Давайте-ка, у нас лом ёсць, наколькі памятаю. Инструменты, вось он лом. У руку. У руку, калі ласка. This orange machine is buzzing Ого. like an old submarine. It Лом has занадто a слабий. hand-cranked ice cream churner on top and an electric freezer that appears to be frozen shut. The ice squeaks beneath. the Оранжевая pry машина bar. так. You could swear you Лед succeeded, расшить под натиском but the ломика. lid simply О, героичный won't поспех. budge. Вы поглядзіце, там было мінус 20 на праверку. Адзіны шанец, як я мог прайсці гэтую праверку, гэта выкінуць 2 шасцёрткі на костках, і я гэта зрабіў. Ачмурэць. Крытычны поспех. Ачмурэць. То бок я не нават як тут працуе, так? Давайте праверкі. Кідаецца 2 косткі, 2 шасцёркі, так? Калі выпадае, вы павінны набраць на гэтых костках плюс ваши мадыфікатары прайсці нейкую лічбу ну, на кожны дзень у гульні ёсць складанасць, скажем так. Ну, напрыклад, выстаўлена просто кажа 10 по тыпу складанасць. Вось. Вы кідаеце 2 косткі шасцёркі і складваеце іх суму. То бок, напрыклад, у вас выпало 3 і 2, напрыклад. Гэта разам 5. Так? Плюс ваши бонусы ад ваших здольнасцяў. Напрыклад, вы дадаеце плюс 4 да праверкі гэтай, і у вас атрымаецца 9. 9 гэта сума вашай таго, сколькі ваша спроба атрымалася, так? А складанасць у самого дзеяння 10, калі яно не ніжэй за 10, то атрымліваецца, мы правалілі гэтую праверку. Вось. У гэтай праверкі было, ну, як бы, так, і вось яна як бы і ўся сістэма. Але ёсць 2 асаблівых кітка. Калі вы выкидываеце 2 адзінкі на 2 кубах, то гэта заўсёды правал. Неважна, наколькі у вас бонусы вялікія, вы заўсёды можете праваліць праверку. Калі вы выкидываеце 2 шасцёркі, то вы атрымліваеце заўсёды крытычны поспех. То бок, не гледзячы на то, што вы не можете прайсці праверку, вы як бы праходзіце гэтую праверку. І зараз я прайшоў якраз такі крытычным поспехам, у мяне не было ніякіх шансаў яшчэ раз гэта зрабіць, і у мяне атрымалася. Так, крытычны поспех. Лёд расшыць пад націскам ломіка. Ты пакляўся, што трымалася, але пакрыццё нават не зварухнецца. Што You тут? see the pry bar's Металічны metal лом handle гнецца на bending тваіх right вачах. now. Ну што ж, гэта добры лом. Не магу яму нічога папракнуць, але гэтая машына для марожанага замерзла на... Што? Зусім змерзла. Патрэбны прасунуты інструмент, каб яе адкрыць. Прасунуты? Адкуль такога возьмем? То бок, не гледзячы на тое, што... Ну, праверку я прайшоў. Як бы, гэта крытычны поспех. Але гульня такая... Ты малайчына, але глядзі. Ломікам не атрымаецца. Адкуль такі возьмем? Я не маю уяўлення. Гэты апарат для марожанага не з'яўляецца дастаткова важным, каб паведамляць пра неабходнасць спецыяльных інструментаў з яго нагоды. Sooner or later, Раней ці you'll пазней ты stumble сутыкнешся з upon дастаткова an моцным ideal прыстасаваннем, а тады даведаемся, што хавае таямнічая машына для марожанага. Ice cream maker. Добра. Калі знойдзем такое, то знойдзем. Two cables are plugged into the Шкаф з засцерагальнікамі. Да скрынкі з засцерагальнікамі падключаны 2 кабелі. Чырвоны злучаецца з мядзежым халадзільнікам, чорны вядзе да бліжэйшай машыны для марожанага. Так давайте адкруціць чорны кабель, і яна хоць і замёрзла. Ну так паглядзіце. Яна зусім там замёрзла, так? Мы можам машыну для марожанага просто адкруціць? something close to you. Нешта побач з табой dies with памірае з soft мяккім electric электрычным current. муркатаннем. This orange machine is dead. Ну я яе адключыў, няхай яна будзе адключаная. Але не, давайте ўключым назад. Only the red somewhere a machine hums Нехай. along with the current. Няхай будзе на месцы. Кабелі інтэркома, якія ідуць да скрыні з засцерагальнікамі. Добра. Што там у нас? У нас новая вопратка, мы зараз будзем яшчэ больш стылёвым копам.
О, ачмурэнна. То дзеля чаго ўся гульня, глядзіце. Вы паглядзіце на гэтага копа. А? Які чэл? У гэтых самых у клёшы ходзіць. Так, давайте назад кашулю. Так, не тое. Эсприт де корпус у нас буде. Вось она. Канцэптуалізацыя і пераконванне, а тут драма. Канцэптуалізацыя у нас даволі высокая, так, пераконванне... Ну, такое. Колькі у нас пераконвання? Пераконванне 0 увогуле у гэтым. Можа ўсё ж такі перапрануць? І просто драму сабе дадаць? Бо, зноў жа, канцэптуалізацыю я ў нашу і так веру, яна неблагая. Правильно? Канцэптуалізацыя у нас 6. Я думаю, гэта і так дастаткова высокі параметр, таму можна не вельмі лопаціцца на конт яго. Вось. Дарэчы, у мяне балы навыкаў, у мяне ёсць балы навыкаў. Паглядзіце-ка. Давайце-ка я... У мяне ёсць яшчэ думкі, якія можна... Ну, месца для думак ёсць. Я пакуль новыя думкі адчыняць не буду, можа быць параметры. Такі мы сабе бард. Ну, пераконванне такое сабе, так. Але максімальны ўзровень пераконвання вельмі высокі. Чары мужчын і жанчын гуляюць з іншымі, як з марыянеткамі. Аднак, ўзровень усё яшчэ, ну, адзін. Ну, нягледзячы на тое, што ён вырасце ў 2 разы, гэта не настолькі моцная рэч. Давайте, мы можам. Наша стратэгія мацавання у нас можа быць вельмі розная. Мы можам, напрыклад, паляпшаць тое, што ў нас слабае, ну, просто каб яно было мацней трошкі, так? Альбо тое, што і так моцнае, зрабіць яшчэ больш моцным. Вось. І у нас, дарэчы, маторыка, ну, увогуле, яна як бы нізкаватая, але не такі, каб здзецца, як псіхіка. Давайте, блин, я ожидаю ўсё, насамрэч. Ну, вось такая вось праблема ў мяне. Давайте-ка унутраную імперыю палепшым. Няхай будзе троечка, хоць трошки у мяне. Прымяніць змены і закрыць. Добра. Опа. Трошки. Окно подвалу. Ноги людей, что поспешаются... Башня ноги людей, что поспешаются на улицу. Так, не, пачакайце-ка. Жанчына ў версе. А дзе, як мне трапіць наверх? Там про ралету была гаворка. Там жанчына мяне павінна была запусціць. Дзе гэта ралета? Я нешта пропусціў тут? Бо там выход на вуліцу, я не жадаю на вуліцу. О, вось он пад'ём. Оп, жанчына. На падносе шмат костак, таких шматгранных і каляровых, іх сотні. Машина з цукерками была перароблена так, каб хаваць у сабе 1000 костак. Бачите? Вытворца нетыповых костаков. Вы бачите, дарэчы, праблема чата GPT, што ён такі абсурдны час ад часу. Вы паглядзіце на гэтае слово костаков. Яна робіць, гэтая жанчына робіць косткі, дайсы, літаральна, ну, яна займаецца стварэннем унікальных дайсаў. І, ну, тут костаков нешта понесло. Вітаю, Руді. Добрый день, меня зовут Неха. Неха? Дакладна, Неха. Жанчына, якая нагадвае птушку, сядзіць на троне з прылад, а праз яе валасы прасвечвае смарагдавае святло. Подарак спрабаваў стукаць у маё акно? Я, напэўна, гэтага не заўважыла. Слухала сваё Мелеус, кажа яна, стукаючы пальцам па навушніках. Дык якія косткі вам патрэбныя? Адсюль адкрываецца прамы від на двор. Ты павінен апытаць яе наконт лінчавання. Для тых, хто не ведае, мы займаемся... Мы дэтэктыў, наколькі гэта абсурдна не было бы таго, што вы бачылі за ўвесь гэты час на стрыме, але мы дэтэктыў, мы займаемся расследаваннем, але праблема ў тым, што мы, па-першае, дэтэктыў з амнезіяй, які не уяўляе сабе, што адбываецца ў сусвеце, дык яшчэ і у нас поўнасцю разваліваецца розум, і наш розум размаўляе сам з сабою, у нас шмат галасоў у галаве, з якім мы весела бавім час.
Так, напрыклад, вось адзін з такіх галасоў гэта візуальны падлік. Ён адразу заўважыў, што яны як персанажы ў нашай галаве. Ён адразу заўважыў, што бачна ўвесь дворык на вуліцы, а там мне было месца, дзе забілі чалавека. Так, пачакайце, што такое гэтае міллё? Yes, a millie is like a calling Мілі гэта station. нешта кшталту You need a станцыі two-way рэгістрацыі. radio to Так, access рэгістрацыя? one. That's why I Calling have station. these. Для атрымання доступу патрэбна двухбаковае радыё. Вось чаму ў мяне гэта ёсць. Тлумачыце яна, пляскаючы па навушніках, што ляжаць на стале. Mostly, they Большасць just teach вучаць, you swearing in кіданне. different languages. Там? But some of the stations can be quite interesting. А I was so absorbed. I must have missed you knocking. зноў жа аўтаматычны пераклад трошкі месцамі дабівае, але вучыць кіданню мяса гэта не халеры, не кіданне мяса, там лаецца слова. Большасць вучыць лаецца на розных мовах, але некаторыя станцыі сапраўды цікавыя. Так мяне захапіла, што я прапусціла вашае стуканне. Вы, напэўна, пераблыталі мяне з кімсьці іншым, я не стукаў у ваше акно. Then how did you get У inside? такім разе, як By вы патрапілі side ўнутр, entrance. паўднёвым уваходам, You know what? спыталася міргаюча. Doesn't Ведаеце што? matter. Нічога. What matters Галоўнае, is што that вы you тут. find Пагаворым me here. пра Let's косткі. talk, Ці guys. цікавіць вас Did нешта you have канкрэтнае? something specific in mind? Чаму вы пытаеце мяне пра косткі? I'm a novelty dice Я maker. з'яўляюся вытворцай Tell me нетыповых the name костак, of your тлумачыць яна. role-playing Калі system ласка, and калі ласка, I'll назовіце make свой it ролевы right. сістэмны набор, That's я why падрыхтую you're here, патрэбныя yes? косткі. Вы для гэтага сюды прыйшлі, так? As she speaks, her Калі яна own гаворыць, як fingers filled касцістыя with пальцы гуляюцца з bones парсцёнкам. light, but her hands strong. Так, яе косткі лёгкія, але рукі моцныя. Role-playing games? Ролевыя гульні, ты ведаеш тую зробленую фартэцыяй катастроф? Does that count? Ты ведаеш тую зробленую фартэцыяй катастроф? Яна ўлічваецца? Так, чатыры варыянты. Вядома, я люблю ролевыя гульні, мне патрэбныя косткі. Ну, вядома. Другое. Можа, шчыра кажучы, я не да канца ўпэўнены, чаму я тут. Трэцяе. Не, я шукаю нешта загадкава прыплюшчыць вочы. Адказаў. Чацвёртае. Не хачу пакуль купляць кубікі. Я міліцыянер, паліцыянт і маю да вас некалькі пытанняў. Мне патрэбны ролевыя... Я люблю ролевыя гульні, мне патрэбныя косткі. Нічога не ведаю. Very good. My Выдатна. rate is 10 now, Вызначае яна. that's Бяру 10 рэалаў за набор, Unless you хіба want што вам something трэба нешта really сапраўды unusual. нетыповае. Take a look around Для and ласка, see if глядзіце і there's скажыце, ці anything хацелі бы вы stone замовіць you косткі, want to заказаць use. косткі, зробленыя з нейкага канкрэтнага каменя. Сцена вакол яе застаўлена радамі каштоўных камянёў і мінералаў. Almost looks as if Выглядае the гэта stones так, and быццам dice камяні і are косткі a з'яўляюцца natural натуральнай part часткай growing out of the shells like пакою і растуць з stalagmites. паліць як сталагміты. No falsehoods are present. Вы не заўважаеце ніякай хлусні, гэта вытворца нетыповых костак, няма чаго ўтойваць. Пытайцеся, пра што хочаце. Блин. Так. Дарэчы, драма. А якога ўзроўню у мяне драма? У мяне драма 6. Ну, в прынцыпе, няблага. Як вы сталі рабіць косткі? How did I become one? It was a business Як я ім decision. стала, гэта было бізнесовае рашэнне. Я была звычайнай That's an unfocused field. ювелірачкай. With Чалавек too much ювеліркай, competition. чалавек, які займаецца ювеліркай. Карацей, была звычайнай, так, неважна. Але гэта мала спецыялізаваная прафесія, і занадта вялікая канкурэнцыя. Some of my friends were У мяне сярод role-players. знаёмых былі аматары They ролевых asked гульняў. me Яны to make папрасілі some мяне really зрабіць individual dice шматгранную out of кость з cobalt. кобальта. Гэта была That моя was my першая, first order. мой I першы grew it from заказ. there. Адсюль усё і пачалося. А вам падабаюцца ролевыя гульні? Not especially. Не вельмі. I Мне like падабаецца working працаваць з with рэдкімі rare мінераламі і materials мець on a рэгулярную steady зарплату. basis. А яшчэ мне And падабаюцца role-players гульцы as як кліенты, гэта customers? прыемныя людзі. They're nice people. Some of those nice people have big bucks to spend on novelty items. Некаторыя з гэтых прыемных людзей гатовы выдаць купу грошай на навінкі. Так. Дазволіць сабе, дарэчы, мы кубікі зараз не можам, бо яны занадта дарагія для нас. 10 рэалаў, гэта у нас 14 рэалаў усяго ёсць, а нам патрэбна яшчэ неяк спаць сёння. Дзе мы зараз знаходзімся? Што гэта за месца? Мы знаходзімся ўнутры коміна старога катла цэнтральнага ацяплення. Гэта дзіўна, ведаю.
Адказвае яна, гледзячы на чырвоныя цэглы, што складаюць сцены. Хоць яны і былі пафарбаваны, часам усё яшчэ можна ўбачыць сляды чорнай, як вугаль сажы. But when I arrived here, all the На жаль, other калі я rooms сюды were пераехала, taken, усе so I had to build пакоі myself ўжо a былі заняты, makeshift таму я home. павінна была сама Besides, стварыць сабе I новы don't дом. really have to pay Акрамя any таго, я не rent павінна here, плаціць so арэнду за that's a гэты пакой, таму гэта дадатковы плюс. Creative. Крэатыўна. Лейтанант азіраецца па прасторным пакоі, столь якога знікае ў ценях, што навісаюць вышэй. Ці ведаеце вы, што здарылася з іншымі арендатарамі? Усе астатнія More or зніклі. less. Are you interested in anyone specific? Плюс-мінус, заўважае яна і папраўляе жоўтую хустку на галаве. Ці цікавіць вас хто-небудзь канкрэтна? Quite a lot of them spring to mind. Вось, на думку прыходзіць шмат канкрэтных людзей. Так, тут калісьці была цырульня, праўда? Yes, I think it Так, was здаецца, called што ён Androgynous называўся Orlando or андрагенічны something similar. Арланда, They ці нешта ў weren't a гэтым big родзе. hit around Ён не here. карыстаўся вялікай Turns out папулярнасцю, that высвятляецца, working што class мужчыны з women рабочага love класа не gender надта любяць haircuts. агендарныя I'm scared прычоскі, of that агентурныя прычоскі. Яны баяцца гэтага слова. Агендарныя, па тыпу, зразумеў, такія, без гендера. You wouldn't like it either. The Фізічны others інструмент, ты laughed. таксама не любіў бы іх, іншыя смяяліся б з цябе. A bit of experimenting Канцэптуалізацыя. every now Час ад and часу then is эксперыментаваць гэта не дрэнна. Так, тры варыянты. А што дрэннага ў крыху эксперыментаў? Кліенты павінны мець больш адкрытыя розумы. Так, у жыцці, другі варыянт, у жыцці я б ніколі не дазволіў, каб хтосьці андрагінны дакранаўся да маіх валасоў, нават калі б ад гэтага залежала маё жыццё. Мабыць, я проста чалавек, не маю ніякага меркавання наконт прычосак. Насамрэч так, мы ж суперзорка, нам абавязкова патрэбны эксперымент. Yes, it just wasn't the time. Мабыць, яшчэ не прыйшоў час для гэтага, заяўляе яна, хаваючы пасму валасоў пад хустку, якую мае на галаве. Так, што здарылася з трэнажорнай залей? It wasn't merely a gym, it was Гэта быў не Artemis толькі Boxing Club. была не толькі мацоўня, гэта быў боксёрскі клуб Артемітэпа, грамадскі праект, мэта якога было цягнуць рызыкоўную моладзь ад наркотыкаў і злачынстваў. Хто такі быў Артемітэп? Добры чалавек. З Семска, што? Ён сапраўды з Семск. Кажуць, у маладосці ў яго былі нейкія праблемы з законам. І таму ён адчыніў спартыўную залю, хацеў вярнуць доўг грамадству. Можа, менавіта гэта і патрэбна Куна, засяроджанага на супольнасці боксёрскага клуба. Куна, прыжмуровае вочы ў прэцішным садле. Хто такі Куна? Яна не ведае, хто такі Куна. Тут усе ведаюць Куна. Гэта маленькі рудавалосы грэмлін, які любіце паганьваць целы. Ага, вы маеце на ўвазе дзіцюка, які лаецца як шавец, што? Ага, ну як па тыпу, як марака ён лаецца. Так. Так, я чула, як ён выкрыквае лаянкі на пляцы ззаду, углядвае ў акно. Там цяпер пануе дзіўная цішыня. На мою думку, трэба нешта больше, чым трэнажорная заля, каб дапамагчы гэтаму дзіцё. Шчаслівая жанчына. Не, ну яна як мінімум яго чуе. Так. Апошняя фраза просто жесть. Ну, па тыпу, зусім згублены сэнс. Судзячы па дзецях, якіх дагэтуль тут сустрэў, сярэдне гэта ўдалося. Што? Што? Гэта і не я дадаў. Гэта па тыпу частка пераклада. Так. Гледзячы па дзецях, якіх я сустрэў, гэта не вельмі спрацавала, так? Праект не ўдалося ажыццявіць. Насамрэч, ён толькі пагоршыў сітуацыю моладзі ў Мартинезе. Што хтосьці распусціў чутку, што трэніровачны... Што трэніровачная боксёрская груша ўнізе напоўнена амфетамінам. Электрахімік павінен быў ведаць. Там логіка, там нічога не было, ніхто не захоўваў так наркотыкі. У выніку калекцыя адклікала фінансаванне, і клуб забанкрутаваў. Гэта адбылося некалькі гадоў таму, з таго часу на плошчы стала значна спакайней.
Гэта літаральны пераклад з польскай. Ну так, я, дарэчы, арыентуюся зараз, таму што польскую я чытаю польскую, але не настолькі валодаю ёй, значна лепей валодаю ангельскай. Таму у мяне як альтэрнатыўная мова зараз стаіць якраз такі ангельская, таму што мне на яе прасцей арыентавацца. Так. Што адбываецца з гэтымі разбітымі вокнамі? Чаму яны разбіты? Пра якія разбітыя вокна? Дарэчы, і не бачна тут ніякіх разбітых і на ангельскай ёсць. Пра якія разбіты вокна Oh, гаворка? this one's a mess. Добра, там дзесьці была такая, можа, такі пакой, я проста не памятаю яго. О, гэты бізнес быў немалым бардаком у Захаяна. Гэта была фірма, якая абяцала рамонт вокнаў 24 гадзіны ў суткі. Ну што, магло пайсці не так, правда? Аказалася, што гэта было толькі прыкрыццё для незаконнай групы, якая вырабляе... Снаф, як карацей яны рабілі. Хто падумаў? What's the snuff milieu? Снаф мілія. Ну, карацей, снаф мілію. Гэта не так только проста перакласці, але, я так разумею, што гэта яшчэ і на польскі было перакладзена ў сваім, неяк адаптавана, і потым пасля гэтага яшчэ і на беларускую пайшло, і ў выніку мы маем асяроддзе апошняга подыху. І не ведаю. Trust me, you don't want to know. Энцыклапедыя такая, што гэта такое? Паўзмрок такі, павер, ты не хочаш ведаць. І ніколі не прыбралі за сабой будаўнічае смецце. Усё гэта цяпер блакуе калідор, і я не маю паняцця, як ад гэтага пазбавіцца. Што? Але што гэта такое? Здох апошняга ўздыху. Што? Снаф мілію. Вельмі... Яно проста, бачыш, яно 3 разы сустракаецца, яно мільё апошняга дыхання. Так, потым яно асяроддзе апошняга подыху, а тут здох апошняга ўздыху. Ну, па тыпу, кожны раз свая версія. Так, зноў жа, пераклад быў зроблены аўтаматычна без захавання кантэксту. То бок кожная фраза асабіста закідывалася ў перакладчык і забіралася, таму што запіхнуць хаця бы дыялог адзін немагчыма тэхнічна. І занадта шмат кантэксту. Кожны дыялог, шмат дыялогаў у гульне, якія па памерах на гіганцкую колькасць радкоў, па тыпу дыялогу 1000 радкоў тут не такая дзіўная рэч. Ось, і 1000 радкоў закінуць у любы перакладчык, гэта трошкі занадта, яны кантэкст не захаваюць. Просто назву для 3 паэтычных зборнікаў. Вось гэта асабіста, у якім літаральна лацінкай S напісана, здох. Так. Цікава наконт смецця, але што такое снаф мільё? Так. Давайте спытаем накрат гэта снаф мільё, не цікава. Шкада адносно гэтых вокнаў, пра асяроддзе нават пытацца не буду. Так, лепш не ведаць, адказвае яна, озірнуўшы на хвіліну ўніз. Хтось тут займаўся старэннем чучал жывёлын. Я зараз пачну размаўляць, як гэты пераклад. Яшчэ трохі і... Не. Зараз. Я ўсё спрабую узгадаць, як будзе чучалы яно жа. Так? Чучалы, так. Хтось тут займаўся стварэннем чучал жывёлін? Я бачыў стойкі. Вы маеце на ўвазе пана Фаброна, які вырабляе чучалы? Не, ён займаўся галоўным чынам ужываннем наркотыкаў. Электрахімія такая ўключаецца. Але якіх дакладна? Пудзіла. Дзякуй вялікі. Але пудзіла гэта канкрэтна пудзіла. Гэта не... А можа я, Я... Зараз. Пошукаю. Так. Ёсць і чучала, ёсць і пудзіла, карацей, вось такое. І тут халера яго ведае. Так. Мне трэба ведаць, якія наркотыкі ён ужываў, каб напісаць пра гэта ў справаздачы. Дазволь пачуццю прайсці. Давайте не... Давайте галасаванне. Гэта ідэальна, ідалальна. Усё.
кабзда на сёння, мне падаецца, я зламаўся. Давайте галасаванне зараз. Нагадваю, што галасаванне запусціцца тады, калі я націсну, то бок я спецыяльна зараз раблю адбіўку, падрыхтуйцеся тым, каму цікава. Вы можете прагаласаваць за опцыю. Можна пайсці ў версію таго, што ж там гэты пан Фаброн ужываў такога, а можна проста закінуць, забіць на гэта. Павінна з'явіцца, калі я націсну, яно з'явіцца перад вами. З-за таго, што ёсць затрымка, то хутчэй за ўсё яно з'явіцца для вас вельмі нечакана, таму я вас папярэджваю настолькі заранее, таму што яшчэ не на ўсіх прыладах яно своечасова з'яўляецца. У вас хутчэй за ўсё будзе не 15 секунд, як у гульне, а хутчэй за ўсё у вас будзе ўсяго можа 5, можа 10 секунд, на жаль. Добра, запускаю галасаванне. 50 на 50 разделиліся. Так. Вы мне пакінеце гэта рашэнне? Добра. А, не, вось, перасунулася. Правяраем. Табе не паказвае. Ну, тут, на жаль... ты з тэлефона. З тэлефона таксама паказвае, але не, як я зразумеў, не з усіх тэлефонаў. Вось. Адзінае, што я магу парэкамендаваць, паспрабаваць перазайсці на стрым. Ну, калі такое, гэта адзінае, што можа быць, то бок, ну, па тыпу закрыць прыладу і пераадчыніць і поўнасцю зайсці на стрым па новай, каб яно падгрузіла дадаткова інтэграцыю і, ну, каб яна 100% была падключана, і не на ўсіх прыладах дакладна гэта працуе. Ну, я просто не ведаю, як рэальна, я прычом з тых прылад, якія ў мяне ёсць дома, з іх як бы ўсё працуе, і то як бы халера яго ведае, як яшчэ дапамагчы. І перазайсці ў рэжыме дэсктопу можа быць, але я думаю, гэта тады незручна з тэлефона сядзець. Асабіста, калі ты не там проста ў ложку разваліўся і глядзіш. Так. Трэба ведаць, якія наркотыкі ён ужываў, каб напісаць пра гэта ў справаздачы. Апіняў сябе нейкімі дзіўнымі таксідэрмічнымі хімікатамі. Не рэкамендую. Урэшце рэшт яны пазбавілі яго кантролю над мачавым пузыром. Пах быў агідны. Нават табе, мабыць, пад сілу зарабіць больш. Ну, па тыпу, нават у цябе атрымаецца лепей. Так. Я знайшоў жахлівыя манекены. Тут было моднае атэлье, але я не памятаю, як звалі дызайнера. На працягу некалькіх гадоў яны спраўляліся нядрэнна, пакуль не з'явіліся абаронцы правоў насякомых. Што? Добра, абаронцы правоў насякомых? Што за? Другі варыянт. Я не ведаў, што насяком маюць нейкія правы, і актывістаў, якія змагаюцца за іх. Вось. Так, і тыя з атэлье таксама гэтага не ведалі. Яны стварылі калекцыю, якой выкарыстоўваюць між іншым хітін. Аказваецца, хітін прыводзіцца за... Акцыдент? Оцыдент, так. Дзе яго здабываюць з крылаў цвыркуноў. Я не павінен, напэўна, вам казаць, што ў Оксідэнце ўсе палітычныя рухі маюць уплывы. Актывісты прывялі да закрыцця найбуйнейшых пастаўшчыкаў хітыну, што, вядома ж, выклікала раптоўны скачок яе цэн. І, вядома, усе найважнейшыя трэндсеттары, тейстмейкерс, ну, карацей, тыя, хто задаюць тренды, пачалі падбягаць хіціну як агню. Атэлье забанкрутавала, перш чым ім удалося скончыць калекцыю. Але ж яны не маюць мозгу і пачуццяў. Трэцяе. Першае. Радуюся, што нехта звярнуў увагу на лёс гэтых малых. Я люблю насякомых. Кіўнуць галавою. Другое. Але ж яны не маюць мозгу і пачуццяў. Трэцяе. Атрымалі тое, што заслужылі. Рабіць адзенне з крылаў жукоў — гэта ж жудасная ідэя. Зараз будзе зноў галасаванне. Ваше меркаванне наконт жукоў вельмі важна. Спецыяльна даю трошкі часу, таму што зноў жа яно са спазненнем з'явіцца. Таму для вас можна яно трапіць у сярэдзіне маёй фразы. Адпраўляю галасаванне. Наконт складана, ну, ёсць складанасці, пэўна? Вы сур'ёзна, вы раздзяліліся, так? Ладно, зараз будзем вырашаць. Складана вам, у гэтай гульні незразумела, гэта крывой пераклад, ці гэта сапраўды так гучыць. Дык вось, якая справа? Ну, я зараз буду сам абіраць тады свой варыянт. Якая штука? І тут ёсць такія моманты, што яно... Ну, пераклад крывы, гэта вядома.
трэба глядзець у арыгінал, то бок, ну, глядзець, што ў выніку напісана, то бок, трошкі што дапамагае, скажем так, у нашым выпадку. Гэта тое, што можна паглядзець і адначасова і польскую, і ангельскую, і ты можаш загугліць, ну, ты можаш просто, калі ты нават не ведаеш там ангельскай, польскай, я думаю, што гэта ўсё яшчэ складана, і думаю, што гэта праблемна, але як мінімум, у вас ёсць дрэнны беларускі пераклад, у вас ёсць якасны польскі пераклад, і у вас ёсць арыгінал. Калі запіхнуць ангельскі і польскі ў перакладчык, то можна атрымаць хаця бы разуменне на максімальна блізкае да таго, што там напісана насамрэч, і у вас ёсць крывы пераклад, які спрабаваў неяк, калі там ёсць устойлівы выраз, яго перакласці хоць неяк. Вось, і таму зводзіцца ўсё да ўпраўлення памылак, таму што і некаторыя фразы проста не гучаць як чалавечыя фразы, то бок вось гэта і натуральна гэта нармальна для польскай, нармальна для ангельскай, але не нармальна для беларускай. Натуральна гэта вядома, і вядома усе найважнейшыя трэндсетары, я не ведаю, ну трэба шукаць нейкае штосьці прыдумаць, гэтыя, ну я не ведаю, просто трэба пашукаць слова адпаведнае, я не ўпэўнены, ты хто трэнды здае. Вось. І ёсць цікавае, але ёсць увогуле выпадкі, калі ўсё складана. Ну, ўсё становіцца складана. Напрыклад, я прыводзіў прыклад калісьці на, можа, адным з стрымоў расказваў. Тут ёсць штука, вельмі такой яскравы прыклад таго, што у гэтым сусвеце ёсць рэчы, якіх у нашым сусвеце няма. Гэта свой тэрмін, ну, тэрміналогія, якая адсутнічае ў рэальным сусвеце. Ёсць штука, на якой яны падарожнічаюць паміж ісоламі. То бок, па-перша, ісола сам па сабе, гэта тэрмін, які адсутнічае ў нас, так? Ён робіць спасылкі адразу на некалькі рэчаў у сусвеце гульні, але глобальна гэта востраў, так, выспа. Але як выспа ты перакладаць, ну, не можаш, таму што гэта ісола. Ну, ты не кажаш выспа на тэрмін, які быў прыдуманы. Людзі, стваральнікі гульні, сядзелі і прыдумвалі назву спецыяльна, якая бы адпавядала, падыходзіла бы пад тое, што яны жадаюць перадаць, і ты будзеш проста выкарыстоўваць выспу, гэта непавага да распрацоўшчыкаў, так? У іх ёсць слова, напрыклад, апарат, які узгадваецца некалькі разоў, гэта аэрастатык. Не блытаць з аэрастатам. А ёсць у рэальным сусвеце ёсць аэрастаты, так? Гэта у нас проста лётаючыя такія надувныя шарыкі, так? Але тут гэта не аэрастат. Яны спецыяльна абралі слова, у ангельскай ёсць слова аэрастат, але яны ўзялі аэрастатык. І калі, ну, адпаведнага слова проста не існуе. Ёсць аэрастатыка увогуле ў нашым сусвеце, але гэта навука аб дынаміцы паветра. Вось, ну, скажем так. Ну, скажем так, адна з галінаў па тыпу аэрастатыка, яна так і называецца, гэта і ёсць аэрастат як транспарт. Але ў гульне ёсць аэрастатык, гэта як апарат, які дазваляе перасоўвацца паміж ісоламі. Што цікава, у назве закладваецца вельмі важны сэнс, таму што яны так перасоўваюцца паміж ісоламі. Яны могуць быць статычнымі ў паветры. Вось такая штука, там цікавая такая хрень. І гэта абсалютна абсурдна гучыць, падавалася бы, на першы погляд, але гэта важна, напрыклад, для гульні. І таму, калі з'яўляюцца словы, якіх, ну, не існуе, прыходзіцца іх, мы проста пакідаем іх, як яны ёсць, не спрабуючы не губляць такія словы, таму што сусвет усё яшчэ свой такі фантастычны. Вось, са сваімі праблемамі і са сваёй фізікай нават. Радуйся, што нехта звярнуў увагу на лёс гэтых малых. Блін, складаны вы выбор мне пакідаеце. Давайте я дай скіну. Ты за першы, я зразумеў. Ты не магла прагаласаваць. Я падумаў, што гэта адзін з твоіх галасоў тут. Добра, тады у нас трошкі перавага на першы. Really? Так, Anyway. сапраўды, пытае, зірнуўшы на падваконнік, на якім ляжыць мёртвая муха з нагамі, завязанымі ў бантик. Ну што ж. Я знайшоў дзіўную машыну. Фартэца катастроф. Радыёгульня студыя. Заплюшчвае вочы, нейкая далёкі ўспамін асвятляе яе твар. Гэта была цікавая група. Час ад часу мы абмяркоўвалі сістэму ролевых гульняў. Аднаго разу я нават бачыла, як адзін з іх выступіў бойку за Вірала. Вірала гэта іх гульня, якую нарабілі. А маглі стварыць свой веб-сол? Не. Ну, у нас такое добра ў групе не шмат з'яўляецца такіх ідэй. Вось, ну і у нас прапісаны правілы перакладу трошкі, па тыпу
Правіла перакладу, напрыклад, павінна у нас ёсць рэчы, прыйдзецца чымсьці ахвяраваць, не ўсё атрымаецца перакласці, але у нас ёсць па тыпу прыярытэты. То бок прыярытэты гэта захаваць сэнс, захаваць напрыклад захаваць сэнс гульні, пакінуць, каб гульцу было зразумела, куды ён ідзе і што ён робіць. Гэта ў першых прыярытэтах увогуле знаходзіцца, каб гульню можна было гуляць без вялікіх праблемаў, так. Але тут яшчэ шмат, напрыклад, культурных такіх момантаў з розных моў, і іх мы паспрабуем таксама захаваць, і тэрміналогію гульні захаваць, каб яно не знікла. Не ствараць выпсолы, так. Мы абмяркоўваем усё, так што там калі спрэчных момантаў хапае, то бок гэта праца не аднаго, результат будзе працай не меркавання аднаго нейкага чалавека, гэта меркаванне групы. Месцамі мы не зусім да канца сыходзімся на меркаваннях абсалютна аднолькавых, але кампрамісы мы знаходзім, і пытанні гэтыя вырашаюцца не толькі доўга. То бок абмеркавалі, накідалі яшчэ ідэй, нешта знаходзім нейкі варыянт, які падабаецца, на які згодны усе, таму што меркаванні ёсць розныя, і у нас ёсць іх таксама розных шмат. Вось, тут галоўнае, каб мы пакуль не закрасалі, у нас не было такога, што мы не можам далей рухацца за нейкага тэрміна. Яно вырашаецца, ідзем далей. Вось, таму што тэксту шмат, рэальна яго шмат да халеры, нават адзін дыялог, гэта насамрэч, нават узяць яе, і гэта шмат працы, насамрэч, гэта як мінімум вельмі уважлівы проста вычыткі памылак, праблем, і гэта з плюсаў я магу сказаць толькі тое, што мы можам спакойна дадаваць шмат людзей, то бок колькі людзей пажадае, я бы не, тэарэтычна, я казаў пра гэта яшчэ ў самым пачатку, мы тэарэтычна можам взяць, карацей, 500 чалавек, вядома, мы столькі не найдзем, але тэарэтычна можна зладзіць гэта, і 500 чалавек можа, кожны ўзяў сабе па дыялогу і зрабіў дыялог, і канец гульня. Вось. Вядома, што гэта будзе гармідар поўны, таму што там ёсць спасылкі ад аднаго дыялогу да іншага, ёсць розныя моманты, якія патрэбна вызначыць. Адзін момант, які-небудзь момант патрэбна вызначыць раней, чым іншы, каб гэта было прасцей, мы проста аднолькава ўсё выконвалі, але зноў жа гэта вельмі тэарэтычная штука. Я пра тое, што тут хутчэй, што тэхнічна мы можам сабе гэта дазволіць. Практычна гэта будзе не вельмі зручна. Пры гэтым усё ж такі большая колькасць людзей, чым больш людзей, тым хутчэй будзе ісці праца. Вось мы ўвесь стрым можам толькі за ёй размаўляць. Так, з тым яшчэ, як я размаўляю. У выніку гэтай усе фразы, яно як бы выпраўляецца, сядзіш, выпраўляеш, чытаеш, тым больш, што ўвесь дыялог зараз з таго, што яно ў адным файліку ўсё ж такі значна, наколькі ж лепей стала, калі яны сталі кожны дыялог у сваім файліку, гэта значна зручней. Таму трэба браць 1000 чалавек, 500 перакладаюць, 500 перачытваюць. Дык таксама гармідар, патрэбна ж агульную, гэта я разумею, мы кажам па тыпу, гэта праблема, як гэта кажуць, што па тыпу, калі жанчына за 9 месяцаў нараджае аднаго дзіцёнка, то 9 жанчын могуць нарадзіць дзіцёнка за 1 месяц, разумееце? Гэта вось гэтай халеры, гэта не так працуе, у рэальным сусвеце, так? Але мы можам сабе дазволіць каманду, я думаю, чалавеку 10 спакойна. Вось, каманда ў нас зараз 4-5 чалавек, і, як бы спакойна можам дадаваць. Я думаю, да 10 мы спакойна можам зрабіць, а потым ужо будзе трошкі праблема менеджмента, скажем так. Таму што трошкі шмат людзей будзе. Ось. Канцэптуалізацыя. Зразумела, фантазія — гэта сур'ёзная справа, розум — гэта чарцёжная дошка гісторыі. Сваю працу яны спрымалі вельмі сур'ёзна, нават калі падыходзілі ліберальна да сваіх графікаў. Што азначае ліберальна? Што здарылася? Тое, што звычайна, у іх скончыліся грошы, яны не здолелі завяршыць праект своечасова. Што пайшло не так? Што ж, я часам чула іх размову, адзначае яна. Выглядае, быццам яны дагэтуль чуе іхні... выглядае, быццам яна дагэтуль чуе іхнія гутаркі, якія вядуцца за заслонамі падчас перапынку на цыгарету. Мабыць, ім здалося, што яны гістарычныя асобы, якія выконваюць нейкую вялікую задачу. Калі яна гэта кажа, яе голас амаль з'едлівы. Так.
З таго, што я бачыў, да гэтага часу гэта сапраўды быў уражлівы праект. Yes, but when the Так, money але калі started грошай to становілася run ўсё out, менш, they яны just пачалі began to наракаць complain на about капіталізм. capitalism. Ведаеце, што рынкі You know змоўленыя how так, the каб не markets дазваляць are rigged новым to keep кампаніям up with выбіцца і так далей. businesses and so on. In the end, they just У, didn't get it done. у выніку яны They проста didn't не have скончылі enough праект. Ім не willpower хапіла to сілы волі, produce каб стварыць something нешта truly сапраўды historic гістарычнае і and to прыходзіць show на up to працу work on time. своечасова. Showing up to work on Прыходзіць на time працу is своечасова hard. цяжка. Не інакш, не, інакш прыходзіць на працу Showing наогул up to цяжка. work at Асабліва, all калі ты піў. is difficult, especially if you've been drinking. Угу. Жахлівая страта. Ахвотна б іх падтрымаў, праект выглядаў выдатна. Трэцяе, правільна, яны павінны былі проста больш пастарацца, яны мелі ўсё неабходнае для поспеху. Still, not everyone Так ці is інакш, не motivated. ўсім удаецца, кідаю на That's the стол пару nature of касцей. Адна з game. іх спыняецца побач з краем металічнага стала. Такі ўжо характар гульні. Anything else? Што-небудзь яшчэ? У падвале ёсць страшнае пудзіла мядзведзя. Oh boy, the Ой, famous легендарны Russian рэвашольскі war горад city. лёду. Гэта сапраўды You're неблагая in гісторыя. for a Усміхаецца, treat нахіляецца наперад з рукамі на каленях. Я комік гатовы распавесці The анекдот. place was owned by two Лакацыя guys належала who двум had some хлопцам, rather якія мелі інавацыйныя ідэі ў innovative сферы ideas about маркетингу. marketing. Мядзведзь быў адной з The bear гэтых was ідэй. one of Хай them. пан спытае мяне Now пра ask me about their іншыя. other ideas. Indeed. Дык вось, якія былі... Дакладна, якія былі іншыя ідэі? Ну добра, што з гэтымі There іншымі was ідэямі? really just Насамрэч one. быў яшчэ толькі And it involved адна, picking out the яшчэ была толькі prettiest адна. girls in the Уключаў neighborhood пошук and самых pay прывабных them дзяўчат 20 у cents ваколіцах і per аплату hour ім to 20 man the цэнтаў за booth. гадзіну за абслугоўванне будкі. Окей. And by man А пад the абслугоўваннем booth, крамы I я маю на meant ўвазе not сядзенне за behind the прылаўкам з такім counter, выразам the твару, face як that быццам яны told гатовыя me параніць if кожнага, ever there to хто disturb паспрабаваў the бы bored перапыніць іх magazine нуднае browsing. прагляданне каляровых часопісаў. Адхіляецца назад з недоволенасцю. Так, на наконт абслугоўвання будкі, а можа не до конца зразумеў? There was really just one, and it involved picking out the prettiest girl in the neighborhood and paying them 20 cents per hour to man the booth. Угу. Ну, насамрэч, літаральна яно так... Калі літаральна перакладаць, яно так і будзе. Так. Sounds like she really doesn't. Здаецца, know ён how не to be a ведае... female ally. Здаецца, ён не ведае... Чакай. Рыторыка. Здаецца, яна сапраўды не ведае, як быць саюзніцай жанчын. Што? Вы павінны навучыцца падтрымліваць іншых жанчын замест таго, каб атакаваць. Вось так мы можам яе вучыць гэтаму. Чаго яны чакалі? 20 цэнтаў за гадзіну гэта мізерная плата. Яшчэ дзіва, што яны ўсё ж прыходзілі на працу. Трэцяе. Гэта ідэя вартая ўзнагароды. Бо як інакш выбіраць людзей, якімі хочаш атачаць сябе. Я не маю меркавання. Мне падаецца, гэта літаральна нешта спасылка, я не до конца разумею, але мне падаецца, гэта спасылка по тыпу на прылады гэтага самага для... Як яна... Ну, по тыпу прылады для свіданак. Вось такое. Ну, мы фемініст, просто мне падаецца, гэта бязглуздзіца ёй тлумачыць за тое, як я... Ну, фемінізм фемінізмам, але вучыць чалавека, як ён павінен сябе паводзіць, калі гэта не такая вось сітуацыя, гэта абсалютна абсурдна. Таму што яе дзеянні ніяк не ўплываюць на гэтых жанчын. Эта ідэя вартая ўзнагароды, бо інакш як убіраць людзей. Так, я не маю меркавання аб найме падлеткаў, я хачу ведаць адно, ці гэта пайшло на карысць справе. Давайте, 20 центаў за гадзіну гэта... Не, пачакайце-ка, 20 центаў за гадзіну, так? Гэта атрымліваецца. За працоўны дзень ты можаш зарабіць 1 рэал. Ну, гэта ж абсалютна абсурдна. Гэта, ну, проста не грошы нават. Гэта нават для мяне, для бомжа не грошы. О, але яны прыходзілі на працу, і не самае... І не адні. Ім складалі кампанію прышчаватыя сяброўкі, нагадваючыя гарыл хлопцы, якія круціліся паблізу стойкі з марозівам. І іх ужо тады быў мядзведзь, дадае яна, заплюшчуючы вочы, быццам прыгадалася нешта балючае. Што з гэтым мядзведзем?
Мядзведь, паўтарае яна, рабром масажуючы скроню вялікім пальцамі, быццам спрабуючы пазбавіцца галаўнога болю. Не атрымалася? Of course not. Вядома, што не. Мядзведь быў страшны, ніхто не хоча марожанага, якое ахоўвае варожы драпежнік з вяршыні харчовага ланцуга. To make matters Зверху worse, таго, the fridge didn't work навек гэтага яшчэ халадзільнік не працаваў вельмі добра, з чаго палова марозіва была дэфармавана і часткова растаяла. Урэшце рашойскі горад лёду прайграў цановую вайну свайму саперніку. Глэйс 5000. Глэйс 5000 прадавала карамельныя сэндвічы з марозівам усяго за 5 цэнтаў за штуку. І гэта з звычайных лядоўняў. Першае, рынок зрабіў сваё. Другое, я ўпэўнены, што мядзедзь рабіў, што мог. Трэцяе, мядзедзь быў страшным, кожны раз, калі я яго бачыў, баяўся, што нібы ён вось-вось жыве. Давайте. Мядзедзь рабіў, што мог. Maybe. Магчыма, але таксідэрміст, які стварыў гэтага мядзедзя, відавочна не. У сэнсе, што я не аддаў усяго сябе. Як так? Цвярдзіў, што гэты мядзедзь быў яго зверам з бачання, што сустрэў гэтага звера з бачання падчас трыпа ад дэзыкантаў. Назваў яго Мегатэрыён. Sounds cool. Гучыць крута, канцэптуалізацыя ацаніла. Scary. But Паўзмрок жудасна, але крута. Мегатэрыён? Мегатэрыён, вытворца касцей, ківае галавой. Мегазверавая істота. Што такое мегазвер? Уяўная пачвара, якая вядзе цябе праз жыццё. Пераважна угаворваючы прымаць наркотыкі. a wise and noble Электрахімія. Мудрая і шляхетная істота, якая вядзе цябе да краю, дзе вуліцы брукаваныя наркотыкамі. Першае, я не ўжываю наркотыкаў. Другое, я прымаю наркотыкі, у мяне ёсць свая ўласная пачвара звядзення. Трэцяе, мне няма чаго сказаць на тэму наркотыкаў. Давайте наше стаўленне да наркотыкаў. У нас дагэтуль гэтая тэма не падымалася ўвогуле, таму я зараз зраблю галасаванне. Чат, ваше меркаванне, які мы коп. Вось, даю трошки часу, таму што зноў гэтая штука з'явіцца з нечакана для вас абсалютна, таму што затрымачка ёсць. Ага, окей. Раздзялілася. Вы ж разумееце, дайсам буду гэта вырашаць. Ну, глядзіце, добра, я кідаю дайс. Арыгана, ты тут галасавала? Я просто зноў жа мне вось, то, што вы бачыце, гэта тое, што ў мяне ёсць. У мяне ёсць 50%, 50%, я не ведаю. У тебе атрымалася прагаласаваць, ці не? Ага, давай то твой яшчэ варыянт наверх і просто туды пойдзе, таму што зноў 50 на 50. Просто напиши ў чат. Ну, потым першы, другі, трэці. Давай дайс. Бяру дайс. Я кіну чацвёрачку, і 1-2 гэта у нас будзе першы варыянт, і 3-4 гэта будзе другі варыянт. І 1-2, двоечка у нас выкінулася на дайсе. Гэта будзе першы варыянт. 1-2 быў першы варыянт, 3-4 быў другі варыянт. Так, я не жываю наркотыкаў. Вельмі добра, не павінен пан. Старанніца костак ківае галавою. Нарэшце ж вы ахоўнік права. Так ці інакш, цяпер вы ўжо ведаеце гісторыю заняпалай ледзяной імперыі. Заканчваючы аповед, яна выглядае амаль сумна. У пасляабедзеным паветры разносяцца драбінкі пылу. Жанчына сочыць за імі вачыма. Вось, дарэчы, вось гэта пасляабедзеным паветры. А вось гэтая штука, я не магу абраць, бо пачвара спугшае. Вось. Глядзіце, вось такія рэплікі ў гульне, яны ёсць, то бок у вас ёсць рэпліка, якая залежыць ад таго, яны амаль не адрозніваюцца час ад часу увогуле, але яны могуць залежыць ад фактараў, якія, калі вы прыйшлі. Вось, альбо што вы ведаеце, альбо з кім вы паразмаўлялі, альбо як дагэтуль па дыялогу вы паставіліся, і яны могуць адрознівацца літаральна адным словам. Альбо час ад часу гэта мае сэнс, па тыпу, напрыклад, калі вы падыходзіце да трупа, ну, у дворыку і размаўляеце з трупам, вы ўзялі, паразмаўлялі з трупам у першую чаргу, а потым паразмаўлялі з кунай і даведаліся пра яго імя. Вось. То тады у вас у некаторых рэпліках куна будзе азначацца, ну, не ўзгадвацца, просто ён будзе называцца дзіцёнак. Так?
Вось, а калі вы у першую чаргу паразмаўляеце з Куно і потым будете аглядаць труп, то рэплікі, калі будзе ну, узгадвацца Куно, то ён будзе называцца Куно. Гэта вельмі просты і лагічны прыклад, але ёсць невідавочнае. Напрыклад, можа быць проста з-за таго, што як вы сказалі папярэднюю фразу, вам можа, ну, па тыпу персанаж як бы падыграць вашай фразе толькі з-за таго, што вы яе сказалі, абралі свой варыянт. Пры гэтым гэта не якая асабістая рэпліка дыялогу, гэта, скажем так, вось гэтая рэпліка, яна была бы ў любым выпадку, вось канкрэтна гэтая. Проста ў яе не будзе розніца ў адно слова, у залежнасці ад таго, які зараз час. То бок у пасляабедзеным паветры рознасці драбінкі пылу. Яно можа быць не пасляабедзеным, проста ў ранішнім паветры, альбо яшчэ нейкі варыянт. Outside it's light. На дворе святло, нізка завешаная хмара рассейваюць святло. Заўсёды ёсць пагроза выпадзення снегу. Што цікава, яшчэ ёсць па тыпу які дзень такія праверкі. Ну ось там альбо дзень, вечар, ноч. Напрыклад, гэтай дрыжыкі можа быць пара-іншае сказалі бы, калі мы ўвечары прыйшлі, ну у познім вечары. Anything else? Another failed business, perhaps? Власна кажучы, у мяне ёсць іншае пытанне. Так, добра, я хацеў бы замовіць кубік пра чалавека, якога павесілі. Я чуў, што гэта месца... Ой, давайте пра праклятае месца. Я чуў, што гэта месца проклятае. Ці ведаеце вы, што яго называюць згубленая галлёвая зона? Я чула гісторыю, ківае галавой. А вецер у размешчаным вышэй шкле печы. Але не думаю, што яны праўдзівыя. Хвілінку, як тады вы падлумачыце гаспадарні тое, што здарылася з усімі гэтымі кампаніямі? Так. Мяне прыслала Плэзэнс, яна перакананая, што тут пануюць змрочныя энергіі. Плэзэнс, жанчына з кнігарні, пытае, падымаючы брыво, чула, што яе крама даволі добра спраўляецца. Няўжо на па нейкай прычыне энергіі яе пашкадавалі? Так, Плэзэнс разумная жанчына, у яе сямейныя амулеты, якія абараняюць яе ад праклёну. Так. Праклён проста займе сваю пазіцыю, каб ударыць зноў. Раней ці пазней усе пацерпяць неўдачу, нават яна. Так, давайте першы. Сямейныя агеньчыкі, ну, амулеты, вядома. Ківае галавой, быццам гэта ўсё тлумачыць. Але не тлумачыць, гэта саркастычная рэакцыя. Добра, але не толькі кніжная крама ўсё яшчэ функцыянуе. Што з Верлін Рэакс? Ёсць тыя, хто сцвярджае, што гэтае месца ўваходзіць у склад гэтага комплексу. Пачакай, Верлін з'яўляецца часткай страчнай галлёвай зоны? Можна сказаць так. Абодва будынкі ўведзены ў той жа час у рамках праекта цэнтра East Delta Commerce. Так, але гэта ўсё ж асобны будынак, злавесная энергія туды не даходзіць. Праўда, Верлін не выглядае як проклятае месца. Ну і я таксама тут. Уздыхае яна, гледзячы на беспарадак, які пануе на яе рабочым стале. На паверхні раскіданыя розныя інструменты, ад ножоў для рэзкі да абцугоў для разразання дроту. Я тут працую ўжо 14 гадоў, прадаючы нетыповыя косткі аматарам прыгодніцкіх гульняў. Магчыма, гэта не бізнес, які варты мільёнаў, але ён неяк працуе, нягледзячы на размову пра змрочнай энергіі. Дзіўна, праўда? Паўзмроку. Вось чаму ён трымаецца... Чаму? Што? Таму, што яна ў змове з дэманамі. Драма. Можа, гэта таму, што дзякуючы свайму таленту яна здолела супакоіць праклён. Так. Плэзэнс лічыць, што вы з'яўляецеся яе крыніцай, злашкодным стварэннем. Так. Malignant entity? What does that even mean? Some kind of sorceress? Злашкоднай істотай? Што гэта ўвогуле азначае, пытаецца смена, смеючыся. Я нейкая чараўніца, а вы спадар улада? Таксама думаеце, што я злачасная істота? Паўзмрок маска скінулася, дэманіца ведае, што ты раскрыў яе сапраўдную асобу. Так, пачынаю разумець, што няма ніякага пракля... Блін, я хутчэй за ўсё за галасаванне запашу. Першы, я ўсё яшчэ думаю, што пані можа стаяць за ўсім гэтым, сплюшчыць вочы вельмі таямнічым чынам. Другі, пачынаю разумець, што няма ніякага праклёна, а толькі бізнес-рашэнні і натуральныя паводзіны рынку. Трэця, шчыра кажучы, я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Свет дзіўнае месца. Давайте галасаванне зараз будзе. І адпраўляю яго.
Яна з'яўляецца праклёнам ці не? Вы сур'ёзна? Добра. Вось, пачынаю разумець, што няма ніякага праклёну, а толькі бізнес-рашэнне і натуральная паводзіна рынку. Exactly. Truth is Сапраўды, always so кажа яна, disappointing націскаючы in на the main and пераносе носа. boring. Праўда заўсёды расчароўвае звычайная, расчароўваюча звычайная, ну і нудная. But I'm glad we got this sorted Вы out. бачылі, Гана, я ўжо Anything паехаў else далей. I can help you with today? Нейкія мы сёння сур'ёзныя, так. Але я рада, што мы гэта неяк высветлілі. Ці магу я яшчэ некаму дапамагчы? That's all she has to say on the subject. Драма. She's been Гэта ўсё, што яна мае thoroughly сказаць на гэтую truthful тэму. as far Наколькі as можам I'm сцвярджаць, яна была дакладнай і праўдзівай. Дрыжыкі. Легендарная праверка. Чаму яе бізнес не збанкрутаваў? A gust of cold Поспех. air sweeps through the chimney. Штосьці ў мяне на кіткі сёння проста валіць. Мне 17% верагоднасць поспеху была, For і a я moment, трапіў. it almost feels as though Выкінуў the outside 5,5 на костках. exposed. У коміне шуміць холоднае паветра. Камяні і мінералы на паліцы гучаць як узрушаныя. На момант у цябе амаль узнікае ўражанне, што ты знаходзішся звонку будынка, аддадзены на міласць стыхіі. Добры дзень. Не, праклён сапраўды існуе, і я ўжо ведаю, чаму вас пашкадавалі. Першае. Другія, гэта ўсё яшчэ толькі гіпотэза, але калі ласка, паслухайце. Здаецца, я ведаю, чаму ваш бізнес не закрыўся. Мы далей у гэтую халеру пойдзем. Мне падаецца, прыйдзецца, ну тут без розніцы, які варыянт. Давайте першы. Didn't we already talk about this? Ці мы ўжо не размаўлялі на гэтую тэму, пытаецца яна, а вецер працягвае пранікаць унутр праз шчыліну ў старым коміне. Гэта таму, што вы не ў тым самым будынку, што і іншае. На самой справе гэта не з'яўляецца згубленай гандлёвай зонай. What are you talking about? Што вы кажаце, My address is пытаецца, exactly the хістаючы same. галавой. Мой адрес той же 110. самы. Rue de Saints Ghislaine 10. No, the old Дрыжыкі. Не, старая вугальная электрастанцыя, якая тут была ператворана ў іншы бізнес, а яе руіны паглынуты будынкам побач. Тым не менш, яна мае іншы адрас у самым сэрцы горада. Не, гэта была калісьці вугальная электрастанцыя, дакрануцца да антырулет. Антырулет, што? Ага, ну по типу да ролета, дакрануцца да ролета. Вы ў комені іншага будынка. This doesn't make any sense. Гэта не мае ніякага сэнсу. Так. Яна аглядаецца на ашаломленае на своечасовае гнездо, якае яна сама сабе Are звіла. you saying my Вы хочаце business сказаць, is што мою scared кампанію because of ўратавалі a за тэхнічныя fatality? дэталі? Адкуль Where is такая this упэўненасць? coming from? Так, першае. Скажам так, у мяне ёсць уласныя нетыповыя метады. Другое, будынак мае іншы адрес у самым сэрцы горада. Трэцяе, гэта звычайная логіка, тут дзьме вецер. Магчыма, вы неправільна заблакавалі поток паветра ў коміне, паказаць уверх. Давайте, добра, першае пра нетыповыя метады, другое гэта пра іншы адрес, а трэцяе пра, я не зусім нават разумею гэту опцыю. Ну добра, давайте галасаванне зараз будзе. Што вы думаеце? Куды гэта пойдзе? Дарэчы, я не ўпэўнены, але мне падаецца, у гульне... Давайте я пагляджу, як па наконт гуку. Мне падаецца, ён даволі ціхая гульня, не? Давайте... Музычку трошки грамчэй зробім. Бо музычка прыемная. Гэта звычайная логіка. Тут дзьме вецер. Магчыма, вы няправільна заблакавалі поток паветра ў коміне. You're right. I Хм. should take a Вы маеце trip to рацыю, the мне village варта once the выбрацца на snow дах, is як gone. толькі знікне снег. Does it mean that I'm Це азначае sinking гэта, што мне failure? не пагражае паражэнне. Так. Першае, ніхто ніколі не застрахаваны ад паразы. Это, ну, такое практычна. Другое, калі ласка, не хвалюйцеся, вас тут не чакаюць ніякія псіхалагічныя атакі. Псіхічныя атакі. Гэта важна. Яны псіхічныя. Вось, зараз зноў галасаванне. Паехалі. І, на жаль, у вас не толькі шмат часу. Гэта вельмі абмежавана, і гэтую наладу аніяк не змяніць. У гульні яе застаецца як ёсць. Псіхічныя
Ну глядзі, Рэгана, мне складана сказаць, па выглядзе гэта 4 голасы і... А не, 3 галасы і 2 даны за паразы. Вось, і таму мне псіхічна складаненька абраць. Ну, хутчэй за ўсё, твой голас бы 50 на 50 зарабіў бы. Вось, але я абяру, тут бачна, ну, ўсё ж такі дам перавагу таму, што нагаласавана, натыркана. Ніхто ніколі не застрахаваны ад She паразы. starts laughing. Успыхвае смехам і спрабуе пальцамі сцерці твару стому. From her face. Першае, што? Другое, адгарнуць свой позірк. Я хацеў бы пагаварыць пра нешта іншае. Што? Do you Давайте know спытаем. what this Ведаеце, is? што гэта? Пытаецца яна, падняўшы руку, каб паказаць вам металічную абручку, якая зіхаціць на яе паказальным пальцы. Шчаслівы амулет? Семенійскі знак аховы? Так, другое. Выглядае мне як звычайнае упрыгожванне. Трэцяе. Мне не важна, што гэта такое, прашу толькі сказаць, чаму вы яшчэ не банкрутавалі. Давайте, семенійскі знак аховы. It's a morning ring. Это I made this when my first жалобны персонаж. Не жалобны. Morning гэта по типу... built with the little I як гэта? inherited from my parents. Слово вылетело з галавы. Карацей, калі памёрлага... Вось гэта, карацей, эмоцыя, калі ты праводзіш, скажем так, чалавека, і вось гэты персонаж якраз такі ён. Я зрабіла яго, калі маё першае прадпрыемства збанкрутавала. Окей. Гэта была невялікая ювелірная крама тут, у цэнтры East Delta Commerce, якую я адкрыла дзякуючы невялікай спадчыне ад бацькоў. I drove it into the ground within a year. Давяла яго да падзення I за год. У didn't мяне не было have так what you званага would call a viable business plan. удалага бізнес-плану. Ну вось, калі ласка, праклён сапраўдны. І, напэўна, вы не адкрылі гэтую краму ў бяспечнай глыбі коміна. Другое, чаму вы мне гэта кажаце? Праклён сапраўдны, давайте давіць на гэта. Праклён No, сапраўдны. you're right. Не, вы I маеце didn't. рацыю, я яго сюды не прывозіла. Зноў засмяялася яна, але гэтым разам цішэй і хутчэй It сумна. wasn't just a jewelry Гэта была не shop проста either. ювелірная крама. Я I заўсёды always думала, што thought такі that it свет was на самой just the справе world ёсць. you were Што трэба supposed to пастаянна try спрабаваць again раз за and again разам, пакуль until you нарэшце не finally дасягнеш succeed. поспеху. And now you're telling А me цяпер вы what? кажаце мне, што? That it was То all ўсё because гэтыя I няўдачы didn't былі run выкліканы my тым, little што я не shops вяла and сваю ventures from a крамку ў dump дзірцы ў inside an неўкарыстоўным abandoned chimney? коміне? Няхай пані не называе гэта дзіркай. Тут вы тут зрабілі вельмі утульна. Yeah. Or Так. maybe it's the entire world Зазначае, that's блукаючы cursed. позіркам недзе за It's вакном, such a прапускаючы твае precarious словы міма place. вушэй. А Nothing можа, увесь ever свет works out прокляты? the way you want it. Праклятыя. Гэта такое ненадзейнае месца, нічога ніколі не атрымліваецца так, як чалавек таго хоча. That's why people Гэта like таму людзі role-playing любяць ролевыя games. гульні. У іх You чалавек can можа be быць кім whoever you заўгодна, want to можа be паспрабаваць and зноў. try again. Нягледзячы на гэта, Still, ёсць нешта there is непазбежна something жорсткае нават у inherently кітку косткаў. violent even about dice rolls. It's like every time Зусім you як быццам з cast a кожным die, кітком косці нешта something знікае. disappears. Якісьці альтэрнатыўны фінал ці зусім іншы Or an свет. entirely Падымае пару different world. косткаў са стала і углядаецца на іх на святло. But anyway, У любым выпадку, дзякуй за тое, што падзяліся са мной сваімі гіпотэзамі, пані Уладар. Ну, пані дэтэктыве. Так, зазначае яна, пасылаючы паўстомленую усмешку. Вам утомленую, я не ведаю, блин. Просто стомленая. Якая вам утомленая? Атульная утулена. Утульная. Так. Ну, давайте нарэшце мы дойдзем да таго, дзеля чаго мы сюды прыйшлі. Даведацца трошкі больш, але у нас узровень. Трэба браць нешта. Самае складанае браць, чым што паляпшаць. У нас есть унутраная імперія, сіла волі, 2-3 у выніку, аўтарытэт слабы, эсприт дэ корпс таксама вельмі слабы. Ёсць пераконванне, якое можна паляпшаць вышэй, гэта задумкі нейкае, наколькі памятаю. Альбо мы можам укласці яшчэ, давайте думак сабе укладзем. Яны закрытыя. Добра, давайте адкрыем. Вось гэтую. Засвоіць небяспечны свет. Відавочна, што дакладна гэта ўсе, якія ёсць, так? Яна ёсць? Так, яны ўсе ёсць.
Відавочна, што мэта гэтай гульні перамога, адсутнасць паразы на любым фронце, бізнесовая перамога і ў творчых прадпрыемствах, перамога ў каханні і над іншымі людзьмі, палітычная, ідэалагічная, нават сексуальная. Так. Ёсць таксама шмат перамог, заснаваных на аб'ектах, валоданне прадметамі, не страчванне іх. Але ёсць адна праблема, відаць, мала пераможцаў. Большасць звычайна прайграе. Чаму так адбываецца і як не прайграваць? Небяспечны сусвет. Часовая прэмія за аналіз, няўдача ўсіх чырвоных... Ага. У мяне будуць правальвацца ўсе чырвоныя тэсты. Бліжэйшыя 4 гадзіны. А давайте. Няхай будзе. Будем, так, даследовать загубленную гандлёвую зону. Вернуться до продолженности, рассказать ей про свое открытие. Так, давайте спочатку. Что видите про человека, якого недавно повесили за будинком Верлин Рекс? Nothing really. I didn't know him. На сёння чырвоных праверак у нас досыць. Я ўсё... я такі, блин... Колькі у мяне некалькі... Адна праверка на увогуле толькі крытычная можна было прайсці, то бок там колькі... Ну, вельмі нізкая верагоднасць. І другую праверку на нешта там 12 складанасці. Ну, в сэнсе 12 па тыпу верагоднасці у мяне было, і ўсё роўно прайшоў. Нешта шанцуе. Фактычна нічога, я яго не ведала. Лейтенант заглядвае ў нататнік, а потым глядзіць на жанчыну ля вялікага акна. Ваше акно выходзіць прама на той самы дзядзінец. Ну, карацей, на дворык. Вы жадаеце сказаць, што не бачылі і не чулі нічога незвычайнага ўвечары ў мінулую нядзелю? Прабачце, дэтэктыў, але, як вы ведаеце, звычайна падчас працы ў мяне на вушах навушнікі. Яны заглушаюць большасць штодзённых шумоў, што доносяцца з-за майго вакна. Што вы маеце на ўвазе, кажучы, паўсядзённыя шумы? Ну што ж, на зорках Верлін заўсёды нешта адбываецца. Яна змаўкае на хвіліну, каб знайсці адпаведны прыклад. Днём там звычайна сваволяць гэтыя дзеці, а апошнім часам я бачу там шмат п'яных рабочых, напэўна, з-за страйку. Яна чула пра забойства, паважаны пані, але не была сведкай. Паглядае праз вакно. Унутр праз яго пранікае цьмянае святло. Засцерагаюся, аднак, што ў тую няшчасную нядзельную ноч нікога не бачыла. А вы ніколі не адрываецеся ад працы, каб паглядзець у акно? Магчыма, я глядзела на акно, але ўсё роўно бачыла б толькі ўласнае адлюстраванне, што глядзіць на мяне з цемры. Уначы тут светла, а на двары цёмна. Сапраўды цяжка нешта ўбачыць на двары адтуль, калі на вуліцы цямнее. Акрамя таго, я рэдка гляджу ў акно, калі ўваходжу ў рытм. Ці часта вы працуеце ў нядзельныя ночы? Гэта незвычайная прафесія, стварэнне костак для людзей, але яна мне падабаецца. І мне больш падабаецца рабіць гэта, чым сядзець дома. Так, разумею, дзякуй за адказы. Добра. Больш пытанне наконт будынку? Не, усё. Усё. Тут у нас ёсць беленькая. Думка завершана. Доўгая самотная дарога дадому. Ну і ўжо... Ну, нарэшце. Дом чакае. Мінаеш 41-й пастарунак і ідзеш праз рынак. За Бугі-стріт прама на другі бок возера, замерзлага вока пасярод раёна. Потым міма пракату фільмаў навугле на роге. Там у канцы вуліцы, абсаджаны соснамі, стаіць домік, маленькі, як скрынка запалак. Voyager Road 11. Ты там больш не жывеш. Тыя часы мінулі, як і тыя людзі. Навошта ты сюды прыйшоў? На што ты ўсё яшчэ тут? Ідзе мясцовы дылер. Трэба вяртацца да працы. Болей табе нічога не засталося. Так, успрыманне. Уважлівасць можна да 5 падняць і спіды даюць 1 псіхікі. Добра. Ну, такое сабе. Ну ладно, бонус ды бонус. Мужик любіць і вочы электракам садзіць. Я афіцер, у мяне ёсць пытанні. Так. Мапа. На жаль, у мяне мапы яшчэ пакуль няма. Яшчэ. Прыторка.
Гей, слухай. О, я? Да, розмова у моїй голові, риторика така. Гей, слухай. І такі, хто? Я? Yes, you. Так, ти, вулиця Word on каже, the що ти street готовий is знову you're відбудовувати ready to комунізм. start building communism again. Два питання. Знову? І другое, як таке може бути, що вулиця нешта каже? Так, почекайте, знову. Yes, you're ready to start building communism again. Так, ти готовий знову будувати комунізм. Ти робив гэта ўжо раней. Яны таксама гэта рабілі. Пакуль што не ўдалося, але тое самае можна сказаць пра каханне. Дык што, каханне таксама мы павінны перастаць будаваць? О, мы ведаем, дзе жывем. Ну, мы месца, дзе мы калісьці жылі. Мапу можна быць у краме. Ну, па грошах такое сабе ў мяне. Так. Моя любоў вельмі добра склалася, я пераможца ў каханне. Выдатна. Нам патрэбны чулівыя людзі, як вы, каб пабудаваць вялікі камунізм. На вуліцы кажуць, што ён будзе ў 10 000 разоў больш за любы, які людзі спрабавалі стварыць да гэтага часу. Ці маюць яны рацыю? Як такое можа быць, што вуліца нешта кажа? Увесь час паўтараеш розныя рэчы аб здзяўбанні буржуазіі, пажыранні багатых, гвалтаванні землеўласнікаў, насаджванні на кол кожнага, хто мае ў кішэні больш за 25 рэалаў, літаральным забойстве ўсіх людзей незалежна ад іх палітычных перакананняў. Такія прыкладна рэчы. Так, гэта б мне падышло, так, пачакайце. Я нічога падобнага не казаў. Трэцяе, я сказаў некалькі крыху лівацкіх рэчаў, але нічога з гэтага таго, што ты пералічыў. Можна скрасці мапу. Дайце-ка праверыць. Мне падаецца, гэта надзейны план з маімі двума рухавасці і каардынацыяй вока-рука. Ідэальны план. Так. Давайте, у нас вельмі важны момант. Мы ідзем будаваць камунізм, альбо не ідзем будаваць камунізм. Першае, гэта мне бы падышло, то бок мы пагаджаемся. Другое, я нічога падобнага не казаў, зусім адмаўляемся. Трэцяе, мы сказалі, што у нас ёсць трошкі лівацкіх рэчаў, але вось гэтага у нас, таго, што ты рыторыка пералічыла, гэтага нічога няма. Зараз будзе галасаванне. А чаму? У сэнсе? Гульня не дае мне запусціць галасаванне. У мяне адваліўся гэты... Не адваліўся. А чаму? Гульня, я ожидаю голосования. Упс, это я не ожидал. Не, колеска, не изменяйте мне там параметры. Зараз панавытыркиваете мне нешта. Гэта тое, што натыркну, я амаль не карыстаюся, але як яно працуе. Так, нічога не змянілася? Не, нічога не змянілася. Карацей, мне падаецца, адваліўся гэтая сувязь, таму што я не пабачыў галасавання і папярэдняга. Так, адвалілася сувязь чамусьці ў пашырэння. Так, 3, 2, 2, давайте накидваеце. Я пакуль паспрабую наладзіць па новай гэта самае падключэнне, таму што яно нешта адвалілася. Так, заходим у гульню, налады. Мне падаецца, так, ён... Інтэграцыя па тыпу ёсць, але яна неяк адвалілася. Быццам бы. Вось. 3, 2, 2. Ну, пакуль гэта... Усё, я не магу, гэта штука не працуе ўвогуле. Дзіўна чаму, дарэчы. 3, 2, 2, 3. Ну, вы вырашылі 50 на 50 мне пакінуць, так? Не можете вы без гэтага. 2, добра, 2 перавага. Даю яшчэ, карацей, ну, можа, паўхвіліны. Максімум і... Таймер бы нейкі, каб у меня быў, ведаць, такая паласа какая. О, галоўнае меню. Так, каб тут паласа нейкая такая запаўнялася, альбо нешта такое для такой сітуацыі. Не, ну, дасік не абавязкова, у нас ёсць па тыпу пераможца, гэта другі варыянт. Я нічога падобнага не казаў. Okay,
Ну добра, можа не ў столькіх словах, не ў гэтых словах, але што? Але не адмаўляйся, зараз сарвеш з твару гэтую маску сацыял-дэмакраты і выявіш схаваны за ёй жахлівае сямівокае ягня глобальнага камунізму, якое зжуе і пракляне ўсё чалавецтва. Кожны гэта бачыць. Скажы, ці ёсць у цябе нейкае пытанне, перш чым запусцім вялікую машыну будаўніцтва камунізму? Ці можа адразу пяройдзем да справы? Рыторыка адбіта. Так, першы варыянт. Зараз скажы спачатку, пра што наогул ідзе гаворка ў гэтым камунізме? Другое, закатвай рукавы і пачынай будаваць камунізм, уключыцца ў гэта. Трэцяе, гэта занадта стамляльна. У мяне няма запалу, я стомлены і знасілены, не ўцягвацца ў гэта. Я магу галасаванне? Вось зараз галасаванне пайшло. Панеслася, давайте, абірайце. Так. Пакуль пра камунізм няхай распавядзе, я так бачу. Мы на мелкі камунізм не можам, мы не можам у мелкі камунізм арэгана, ніяк. Зараз, скажы спачатку, пра што наогул ідзе гаворка ў гэтым камунізме? Пра няўдачу. Гаворка ідзе пра няўдачу. Няўдачу? Так. Паршывую няўдачу, поўную незваротную няўдачу, но па ўсіх фронтах. Поўнае паражэнне, падзенне, прыніжэнне і апляванне, пакуль не з'явіўся ты. Менавіта ты зменіш лёс рабочых усяго свету. Ты сам адзін супраць усяго, што жыве, супраць кожнага жывога чалавека. 800 трыльёнаў рэалаў у руках неверагодна добра арганізаванай кіруючага класу. Высокія гарадскія блокі, поўныя банкіраў, якія шапчуць свае мудрасці прама ў вуха прэм'ераў, улічваючы мільёны войскаў нацый. Любоў тваёй уласнай маці. Ты сам у барацьбе з атамам, кваркам зачаваным і спінам. The charm and the spin. Okay. Там, дзе ўвесь свет падвёў, матэрыя адмовіцца падпарадкоўвацца чалавечай волі, а чалавек адмовіцца выйсці з ложка і завязаць шнуркі. Ты самастойна адновіш мары працуючага народа. Вось ты апошні камуніст. А цяпер да працы, камрад, таварыш. Так. Ну што, яшчэ раз галасаванне. У нас першы варыянт, мы даведаліся, што такое камунізм. Вельмі дакладна, вельмі тлумачальна. 100% на не лезем у камунізм. Добра, ага. Не лезем у камунізм, я зразумеў. Добра, у такім выпадку ніхто, мабыць, не пабудуе камунізм. Скажыце працоўнаму люду, што гэта канец. Хіба што нехта выкажа супраціў. Логіка. Адсутнасць супраціву. Стварэнне бескласавага грамадства з'яўляецца матэматычна немагчымым. Усе пра гэта ведаюць. Логіка і рыторыка счапіліся. Электрахімія яшчэ дадалася. Ці хтосьці сказаў нешта пра какаін? Уцягваем какаін? Не? Мне здавалася, што нехта сказаў какаінізм. Рыторыка. Слухай, хтосьці яшчэ, нікога няма. Нікога няма. Ну добра, лажыся і дай сябе несці плыне. Бывай камунізм, скончыць думку. Не будзе камунізму. У нас быў такі шанец пабудаваць самы лепшы камунізм. Так, а гэта што ў нас? Паштоўка ля Дельта 51. Добра. Прадметы. Ну, гэта для продажу прадметы. Дарэчы, можна паглядзець, што там за яна. Сонца зрабіла гэту паштоўку амаль колю сепіі. Дарожны рух у цэнтры, вышэй знікаючы ў бежавым дзённым тумане, выпарак з Дельты, на якой пабудаваны раён. Духі хмарачосаў. Паштоўка аплачана загадзя. Увогуле там фраза нейкая, вось гэты духі хмарачосаў трошкі дзіўна. Опа. Або так у лужы не таючага снегу. Не самая чаканая штука. Будуем маленькі какаінізм. Вось гэта, я думаю, нам мы здольныя гэта зрабіць. Той нечасты выпадак, калі мы можам чагосьці дасягнуць. Так. Я тут далёка не ўсё глядзеў.
Лыжи с надписом Slipstream на ламинированном верхнем слое. Стальный ротор с логотипом Slipstream. Что? Память волосаватая з графікам вытворчасці. Волосаватая, ну вось она. Карацей, гэтыя. Яна не валасы, яны валокны. Купадобная блатаніна волокон, здаецца, у вашай руцэ надзвычай далікатнай. Вытанчаная структура пакрыта пылам. На срэбнай стужцы збоку напісана прадюсерскі графік. Увага, на гэтай воласападобнай. Волокністым кубе памяці захоўваюцца звесткі, якія могуць быць прачытаны радыёкамп'ютарам. Мы можам паспрабаваць яго торкнуць. У меня только один пункт здоровья. Все под контролем. Ладно, нехай будет 2. Tiles on the cube are still smoldering, casting the framework in a soft glow. Fluorescent play and print keys shine. 8. Галоўны камп'ютар падключыць вытворчы графік. Памяць ускаквае на месца, як быццам прыпасаваная шухляда. На клавіатуры пачынае міргаць кнопка «Прайграць». Націснув «Прайграць». Рамень на клавіатуры выдае мяккі шолах. Планарны магнітны прывад пачынае высыпаць гукавымі перашкодамі. Паўзмрок. О не, раней толькі свяцілася, цяпер яшчэ і гуку вырабляе. Гэта, напэўна, нейкая дзіўная сеаліцкая тэхналогія. Сеаліта, ну, сеаліты. Перашкоды нарастаюць, запаўняюць прастору пакінутага пакою. Нарэшце паветра праразае старых скрыпучы голас. Не сядай на стул зараз. Не, я да Эўрара ўвогуле не хутка пайду. Гэта першы, усё яшчэ першы дзень, мы яго яшчэ нават не скончылі. Цела ў нас не знятае, і мы проста занурыліся ў гэты будынак. Усходняя індыйская паўторная станцыя. Добрый вечар. Фартэца катастроф на Руде Сен-Гелен. Fortress accent on Rus Descent Gis Lane. Гэта, ну, карацей, яно чамусьці тут яно вырашыла перакласці гэта. Тут усходняя інсуліндыйская станцыя Рэпітер, гэта не паўтара, ну, як гэта? Яны не рэпітарамі называюцца. Ёсць назва тэхнічная для такіх станцый, якая па тыпу ретранслятор, карацей. Ретранслятарная станцыя нумар 1. Калянска, паўтарыце, скажыце, гэта вытворчы графік? Цікава. Blade of Darkness атрымлівае 9500. Дзякуй вялікі. Так. Я не вельмі разумею зараз. Гэта што такое вытворчы графік? Гэта куб, ну, валакністы куб, які ты змясціў у чытач. Маеш на ўвазе тое, што свеціцца, што я ўклаў унутр? Так, гэта графік вытворчасці. Так, гэта графік вытворчасці? Першае, так, другое, не ведаю, трэцяе, клянуся, што нічога не чапаў. Клянуся, што нічога не чапаў. Старая жанчына ўздыхае, а хваля перашкод прымушае яе голас нагадваць гукі, які выдае робот. Калі вы не ўпэўненыя, можна заглянуць туды. Як мне гэта зрабіць? Адкрыйце вечка нішы, не дакранайцеся да правадоў, бо яны пад напружаннем. Але ядро бяспечнае. Унутры знаходзіцца валаконная памяць. Мне трэба даведацца, якую назву яна мае. Называецца вытворчы графік. Добра, калі ласка, паўтарыце пароль. Пароль. Вядома, што ёсць пароль. Таму ў гэтым удзельнічае чалавечая адміністрацыя. Першы варыянт. Пароль. Я безнадзейную ў паролях. Можете даць падказку? Другое. Ці гэта мой дзень нараджэння? Трэцяе. Тут міліцыя. Калі ласка, адкрыйце. Чацвёртае. Я не ведаю паролю. Давайте галасаванне. Падрыхтуйцеся. Волосянковая памяць. Не, яна валаконная. Яно просто так пераклала. Яно паўсюль такое. Трэба ўпраўляць паўсюль літаральна. Ось. Поехали. Ага. Пакуль перамагае, што нам патрэбна падказка з паролем. Ага, ўсё яшчэ пароль. Так, пароль я безнадзейную ў паролях. Можете даць падказку? Не. Чат, на што вы спадзяваліся?
На что? A hint system Для is not энциклопедии. part of the protocol for Это, repeated станція systems. ретрансляції не мають у своїх процедурах чого-небудь такого, як подказки. Дякую, энциклопедия. Еще раз. Голосование. Давайте поутараем эту спробу. Ага. Мелисса, отчиняйте. Тут милиция, будь ласка, открийте. Голос декламує формулу. Я обов'язана контрактом ахоўваць прыватнасць уладальніка волокнистого куба памяти, цвярдыні катастроф. Пакуль Лінтел не атрымае паведны загад, я не магу раскрыць змест гэтага ўспаміна. Баюся, што гэта не ўваходзіць у разлік. Калі толькі мы не хочам чакаць цэлымі месяцамі. А цяпер магу я тут прасіць паўтарыць пароль? Зноў пытае голас у машыне. У вільготным паветры ён здаецца халодным. Ну давайте мой дзень народзінаў. Усё яшчэ не. Я не ведаю пароля. Прынята. Гэта спроба ўваходу будзе зарэгістраваная. That sounds bad. Это гучыць A дрэнна. login attempt. Проба ўваходу ў Something сістэму. Нешта падобна на тое, што зрабіў бы злачынца. Don't worry. Логіка, не хвалюйся. Паролі маюць тэндэнцыю раскрывацца рана ці Sooner or позна. later. Fortress accident. Is there anything else I can do for you Так. today? Фортека. Боже, Фортрес. Я не ведаю, чаму гэта так складана для перакладу, але там літаральна просто, як яна сказаў, што гэта вельмі проста. Фортрес, умацаванне по тыпу каменнае такое для абароны. Замак катастроф, карацей. Ці магу я сёння яшчэ вам чым-небудзь дапамагчы? А нельга хутенька пашукаць усе звязаныя з валасамі і выправіць той валасяны куб з валасяной памяццю. Ну, не зараз, не для стрыма, а так, просто каб не кожны звязаны дыялог і апісанне асобна рэдагаваць. У нас ёсць, ну, тэарэтычна можна, але калі ты кранаеш гэта, ты як бы ўпраўляеш, ну, глядзі, просто як праца гэта выглядае. Ты праходзішся па ўсёй гульне, а ў цябе ёсць яшчэ набор людзей, якія таксама гэтым займаюцца. Людзі чытаюць, а фраза нахрен не мае, ну, ўсё роўна не спалучаецца. І патрэбна фразу перарабляць цалкам. А ты чапляеш фразу і ў выніку лезеш па ўсіх дыялогах і змяняеш, выпраўляеш усе дыялогі з гэтым звязанымі. Ну, гэта магчыма. Гэта так нават зрабілі з рэвашолем. Напрыклад, рэвашоль у гульне выпраўлены. Дарэчы, знайшлі некалькі месцаў, якія ўсё яшчэ не зачапілі, але, па-першае, гэта складана шукаць. Дзесьці можна прапусціць усё роўна, гэта не гарантуе выніку. І, па-другое, гэта складана правяраць, таму што ў цябе як бы і выпраўлена, а дзесьці ўзнікаюць пытанні, гэта чапляе яшчэ сказы ты перарабляеш і ў выніку змяняеш гэты дыялогі. Гэта марнаванне часу. Вулчара рэальна змяняла рэвашоль. Яна змяняла рэвашоль, і яна якраз такі змяняла рэвашоль паўсюль. Магчыма. Гэта шмат часу і незручна, і ўсё роўна прыйдзецца перапрацоўваць гэтыя сказы потым. У выніку як бы двайная праца там, дзе можна было бы за гэта за адзін раз прайсціся. Ось. Так што пакуль з нашай практыкі якраз такі гэта самае дыялогавы падыход вось па тыпу закрытым дыялогу, гэта пакуль самая эфектыўная і карысная рэч, якую мы зрабілі. Можа быць, ёсць яшчэ штосьці, што можа палепшыць, але я сумняваюся. Лепей можна толькі зрабіць нейкую прыладу, якая дазволіць гуляць і перакладаць вось тут па тыпу самой гульне. Але для гэтага такі мод мне патрэбна напісаць на гульню. Ну, я нават ведаю, як яго напісаць, каб вы разумелі. У мяне ёсць ідэя, як гэта зрабіць. Толькі я гэтым займацца не буду, таму што рабіць такі мод даўжэй, чым гэты самы, чым увогуле, скажем так, тое, што ў нас зроблена, гэта было значна прасцей і прасцей правяраць, пераправяраць іншымі людзьмі, і мы можам такім чынам з тым, што ў нас зараз ёсць, можна дадаваць шмат людзей. З модам для гульні гэта будзе паскладаней і патрэбіцца яшчэ падтрымкі самого мода такога. Яно таго не варта, карацей, проста шмат энергіі на тое, што насамрэч не перакладае тэкст, гэта такое сабе. Вось. Але так, адзін з магчымых варыянтаў. Мы яго спрабавалі ў пачатку. Працуе не вельмі. Так сабе. Так,
Чаму ты называеш мяне замкам катастроф? Fortress Accident is the А гэта кампанія, на якую company зарэгістраваны whose тэрмінал, name якім вы is цяперашні Providence час Company карыстаецеся. У цябе ёсць якія-небудзь іншыя звесткі пра гэтую кампанію? One moment. Хвіліначку. Чуеш, як яна лістуе каталог. Праз момант з вялікай увагаю чытаю. Fortress Accident Замак катастроф Эсеі вырабляе рэвалюцыйныя інтэрактыўныя гульні, тэлефонна-радыацыйныя. Так напісана ў каталоге. That's what the catalog says. That's not bad. Зусім няблага. Ой-ой, якой ж гэта як жа гэта канцэптуальна? А што такое гэта інтэрактыўны тэлефонны... Так, як жа гэта канцэптуальна? Мы яе нешта не ўразілі. А што такое гэта інтэрактыўная тэлефонная радыёгульня? Тэлефон... Any other questions? Як яно? Інтэрактыўная call-in radio game. Ну, карацей, так, радыёгульні. Яе ёйная адказ. Жудасць такая. Яе адказ тоне сярод перашкод. Яшчэ які-небудзь пытанне? Чуеш, калі якасць злучэння нарэшце паляпшаецца? Так. Чым ты з'яўляешся? Машынай? А можа ты жывеш? Yes. Так, я I жывая. am Мне alive. 74 гады, і мяне I завуць am Івон. 74 years old, and my name is Yvonne. She repeats passwords. Лейтенант шапча, ну, правярае паролі. Усе праграмісты параноікі. Івона, мой партнёр сцвярджае, што ты тут, бо спецыялісты па радыёкамп'ютарах гэта параноікі. Так, ну добра, але дзе ты? Адкуль ты ведаеш, дзе I я? work as Я a працую ў якасці repeater. рэтрансатара на ўсходняй інсуліндыйскай My job to know where you рэпетыцыйнай, are for я protection. сказаў, рэтрансатарнай станцыі. Ведаць, дзе ты знаходзішся, гэта моя праца. Замак катастроф. As for me, А што да мяне, дык момант I am перапыненага sitting in перашкоды my маўчання. cubicle, А праз момант, surrounded by a сяджу ў сваім боксе, акружаная сцяной радыёапаратаў. On an island on the river Дрыжакі. Esperance, На адным з a small выспаў, woman, all skin and bones, на адной выспе на рацэ sits Эсперанс still, драбнюткая худенькая жанчына сядзіць у памяшканні thousands of поўным tiny lights in the радыёабсталявання. from her Ад ейных prescription акуляраў lenses, адлюстроўваецца like тысячы stars маленькіх in the dark. агеньчыкаў, як зоркі ў цемры. now. А цяпер, калі ласка, дайце мне інфармацыю, ці магу я яшчэ як-небудзь дапамагчы замак катастроф? Гэта пакуль усё, націснуць выключыць. Thank you, and goodbye. Дзякуй, да пабачэння. Голас старой жанчыны знікае разам з Tiles перашкодамі. on the cube are still smoldering. Пліткі на кубіку ўсё яшчэ зяюць, кідаючы на сваё атачэнне мяккае свячэнне. На клавіатуры зеленеюць кнопкі «Отвары». Так. Праіграць і раздрукаваць. Давайте раздрукаваць. Нічога не адбываецца. Давайте достанем яго. Памяць высоўваецца са свайго зіходкага гнязда. Кадысьці. Так, а як я сюди прийшов увогуле? А, я ось з гэтага калідора прийшов. Так. І там я ўсё огледзеў. Правильно? Канцэптуалізацыя. Здаецца, што нехта спрабаваў тут стварыць новую канцэпцыю свайго інтарэсу. Я не разумею. Паглядзі, лыжы і лопасці ротараў маюць аднолькавы лагатып Slipstream. Падобна, што яны пачалі з вытворчасці аднаго тавару, не змаглі на ім зарабіць, пасля чаго заняліся вытворчасцю чагосьці іншага. Так, аднак пытанне ў тым, з чаго яны пачалі, а на што перайшлі пазней. Другое. Якое дзіўнае змяненне, а ўсё ж нічога ім не дала, гэта сумна. Так, можна, гэта ўсё скончую думку, я не жадаю скончыць, але аднак пытанне у тым, з чаго яны пачалі, а на што перайшлі пазней. Добрае пытанне. Якое дзіўнае змяненне. Рэчаіснасць бязлітасная. Добра. Так, пачакайце-ка, як я сюды... А як я выйшаў у пэўны момант у халадос? Дзе там халадос гэта? Гэта ўверх. А, вось там дзверы, вось гэтыя. Праз дзверы ў подпал, і потым мы выйдзем на вуліцу. Мы скончылі з будынкам. Дзякуй вялікі, Мерліне. Так, а што ў нас? А, не, ўсё ў парадку. А мы накруціцца ўсё яшчэ над галавою. У мяне німб з'явіўся.
Гульня. Я зламав. Давно не ламали гульню. Усё, нимб назаўсёды. Ліхтарик, до речі, можна і це саме. І прибрати. Возьмем замість його. Плюс 1 фізика, мінус 1 моральний дух. Моральний дух і так слабий. Давайте ломик. Нехай буде. Знайшов кубики і після цього зламав гульню. Так. Все по плану. Так, давайте-ка его сюда перезапишу. Можем мне поспробовать перезагрузить гульню, бо эта штука будет ее раздражнять. Давайте я попробую перезапустить ее. Да, раз перезайдем. Так, есть. У меня была думка посидеть, просто с вами поперекладать. Ну, потому что коли выходные были. Нажали, выходные все были занятые, и я літаральна, вось, калі быў стрым там падоўжаны ў пятніцу, тады увесь вольны час амаль выкарыстаў. Была думка пасядзець неяк паперакладаць, бо там мерагаловага яшчэ палову, нават больш за палову. Яшчэ перакладаць, а заняться гэта ў адзінку сядзець трошки сумнавата. Можна было б пасядзець просто патрыкаць мерагаловага, ён даволі смешны персонаж. Дарэчы, можа быць, да яго дайдзем зараз. Чаму бы не? Толькі ён там паламаны, скажем так. Ну, адзін з тых персонажаў, якіх складана чытаць. Просто, ну, без рэдактуры яго дыялога там боль. Вось. Ёсць яшчэ некалькі персонажаў вельмі важных. О, дарэчы, знікла. Цудоўна. 19:36. У нас часу не той, каб шмат. Ну, у сэнсе, у гульне до конца дня. Але можем яшчэ парабіць. Труп мы не адолелі, наколькі памятаю, зняць. Дарэчы, а вось гэтая штука ёсць праблемная. Сляды ў снезе. Так. What do you see? Вось гэта, бачце? Ды-стоп 8 пар. Трэба гэтым будзе заняцца. Гэта не на гэтую версію будзе. Ну, гэта не будзе у наступнай версіі, але трэба шукаць. Справа ў тым, што тэкстуркі перакладзены. Перакладзены ў прынцыпе няблага, але ну, па тыпу яны нармальныя файлікі. Канкрэтна гульня іх адлюстроўвае чамусьці крыва. І нават яшчэ тое, што працавала нармальна, чамусьці таксама не адлюстроўваецца нармальна. Тут яшчэ плюс-мінус зразумела, таму што яно на гешпанскай было, і яно па меры тэкстурак жорстка адзначыла дзесьці. Трэба іх замяніць. Вось. А вось ёсць яшчэ адно месца, якое вельмі напружвае, не зразумела, чаму яно паламанае таксама. Прыйдзецца пашукаць яшчэ. Адзін з тых момантаў, які патрэбна выправіць. Задачу патрэбна будзе дадаць. Труп мы не здымем зараз. The man before you is naked, but for a pair of underpants and white boots. His skin is marble. Так. Труп, дарэчы, ўсё яшчэ не абноўлены. У нас там трошки затрымка з ім. Вось. Яго можна будзе адправіць на рэдактуру. Дарэчы, я думаў нешта учора, па-мойму, пасядзець і дадаць яго ў рэдактуру, каб проста ён з'явіўся для таго, каб правяраць яго, але так рукі не дайшлі. Дарэчы, можа сёння зрабіць. Можа сёння я зраблю. Сёння час ёсць. Мне падаецца, нічога не планавалася на вечар, таму можа сёння дадам на рэдактуру труп. Бо ён як бы апрацаваны, чалавек апрацаваў яго, проста ён не выкладзены быў. Ён занадта здаравенны. Вось, дарэчы, размова з трупам настолькі здаравенная, што ў нас наш падыход трошкі ламаецца, там прыйдзецца яго разбіваць на 2 заходы рэдагавання, таму што проста прылада, якой мы карыстаемся, яна не дае рады пры такіх гіганцкіх зменах, пры такіх гіганцкіх дыялогах. І там занадта шмат. Вось, будзем яшчэ шукаць абыход гэтага. Тэхнічная шакаладка. Вось, і яго трэба разбіць, і вось якраз таки гэтым разбіваннем я і не заняўся. Гард, як у тебе справа? Can I help you? Дапамагчы табе ў чым-небудзь? Пытаецца ўзняўшы броў. Аддаю ключ ад кантэйнера для смецця. Так. Гарта, зноў бачыў у Вірлін. Зноў нешта. Выдатна, абажаю гэта. Добра, нічога такога.
Аддаваць яму ключ ці не аддаваць? Напэўна, усе гэтыя тэкстуркі будуць праблемнымі. Я здзівіўся, ёсць адна тэкстура, якая памеры не змяняе, яна гіганцкая сама па сабе, то бок сама па сабе тэкстура, яна проста здаравенная. Вось, і я здзівіўся, што з ёй ёсць праблема. Карацей, напрыклад, зараз я кажу. Ну, гэта, напрыклад, не пераклад... Чакайце-ка, мы не перакладалі гэта? Мне падавалася, што перакладалі. Не, конкретно гэтую тэкстуру не перакладалі. Вось гэтае, што вы бачыце зараз, яе не перакладалі. Яна ў нізкім прыярытэце, гэта падказка аб тым, як працуе гульня, так? Ёй не займаліся, таму што ёсць, ну, дарэчы, што цікава, зараз я кажу вам. На ангельскай, бачыце, яно... Чорная гэта падложка, яна спецыяльна, каб не патрэбна было хаця бы гэта замяняць. Вось яна яшчэ плюс-мінус нармальна. Але праблема вось гэта ўсе тонкія кропачкі, бачыце, якая оверлеем па тыпу робіцца. І гэта паўпразрыстая гэтае самае. Ну, гэты файлік, ён паўпразрысты, і там з імі яшчэ калупацца можна. Это навыка візуальны падлік. Так, разлік стрэла, стральба і гэтак далей. Што цікава, яна разлік стрэла і вось браму, дарэчы, у нас няўжо наш візуальны падлік не дасць рады зараз? Мы ж не можам агледзець, чаму, куды падзелася машына. Так, спойлеры. Карацей, вось яна чамусьці дрэнная. Тут, бачыце, сляды машыны. Гэта можна, гэтыя сляды пралічыць візуальным падлікам. Не ведаю, які момант у гульне, не памятаю, калі дакладна. Вось, і даведацца, куды машына падзелася, але куды яна падзелася, я вам не скажу, бо спойлеры. Вось, і там ёсць фразы, якія, ў прынцыпе, нічога такога. Гэта ўсё здаравенная, адна здаравенная тэкстурка на там 1,5 экраны. Але чамусьці яна таксама нармальна не адлюстроўваецца, нягледзячы на тое, што мы проста ўзялі і замянілі. Вось, можа быць, трэба перамаляваць, ну, не ведаю, карацей, ёсць пытаннічкі, можа быць, яшчэ адну спробу проста зрабіць і паглядзець, ці атрымаецца. На лавачку сядзем. Зламаныя і пабітыя дошкі ламкі не выглядаюць вельмі зручна. Недавно глядзець уніз па вуліцы. Можам пасядзець на лаўцы, калі ўжо вырашым справу аб забойстве. Пайшлі. Можете вярнуцца на гэту лаўку, калі-небудзь давядзецца правесці час, чакаючы лейтенанта Куцурагі. Добра. О! Давайте з гэтымі паразмаўляем. Вітаю, хлопцы. Рэне Арно. Ці няма ў цябе і слёзкі сораму? Мужчына звяртаецца да свайго спадарожніка. Ці павінен ты наракаць, што ў цябе баліць спіна кожны раз, калі цягнешся за чым? Measuring tape. Ну, карацей, за лентай, ну, за лінейкай, не ведаю. Рэне, у свеце поўным супу ты чалавек з відэльцам. Калі ласка, давай проста атрымліваць асалоду ад гульні, добра? Другім мужчына есть вялікі бутерброд. Агент самавучка. О, блин, агент самавучка, дзе ён там? Агент самаходнасці, вось. Рэне Арно, спрабуем. Спрабую, але ты ўвесь час збіваеш мяне з рытму. Ты стары, так бачу. Абодва мы такія. А цяпер перастань чапляцца да... А цяпер спыніся чапляць свой зад, быццам гэта нейкая дзяўчына. Фізічны інструмент. Гэта мужчыны... Ці мужныя мужчыны гуляюць у шары. Гэта гульня з шарамі. Хапай шар і гуляй. Не задавай пытанняў. Спачатку страляеш, а потым усё роўна... Ага. Блін, гэта неправільны пераклад. Гэта вельмі такая фраза... Блін, як яе перакладаць? Глядзіце, якая гэтыя мужчынскія мужчыны гуляюць са сваімі, ну, па тыпу, гуляюць яйкамі. Ну, па тыпу... Ён падкрэслівае слово «бол» з шары. Можна як бы спецыяльна падкрэсліць двузначнасць гэтага сэнсу. Ну, добра, шарамі. Ну, яшчэ куды не шло, ну, як бы, згодны. Там далей проста ламаецца яшчэ больш. Гуляюць шарамі. Гэта гульня шароў. Бяры шар і гуляй ім. Не задавай пытанняў. Страляй спачатку. Задавай пытанні ніколі.
Ці не павінен я спачатку спытаць, у што яны ўвогуле, у што яны наогул гуляюць? No, you Не, got this. усё зразумееш. Тут ёсць шар, дык вось і Your гуляем. game. Захаваць нельга. Добра. Координація вока-рука сярэдняя. Взять кулю, ну кулю, в сэнсе шар, і паказаць ім, як гэта робіцца. Правал. Ау. Гэта не... Гэта я... Wrong. Две адзінкі. Сур'ёзна. Гэта яшчэ добра. You threw your sister's breast. Ну, кидай, ну, кидай, спочатку кидай, думаю, потым. Можна, не, я ж зараз не перакладаю, гэта не тое, як... Тое, што я зараз кажу, гэта не тое, як яно будзе ў перакладзе. Я просто спрабую неяк просто адаптаваць, просто паказаць, што пераклад можа такія рэчы губляць. Вось, гэта не пра тое, як правільна зараз перакласць. Я памёр. Не, дарэчы, я кідаў першы раз, калі я гуляў, я, па-мойму, увогуле гэтую опцыю не браў. Потым пасля там 3-4, я некалькі разоў пачынаў гульню. Ось, ніводны раз не дапрайшоў, дарэчы. До конца. Так я той чалавек, які перакладам займаецца. Вось. Так, чырвоныя праверкі. У нас чырвоныя праверкі крытычныя будуць заўсёды правальвацца, я забыўся. Дарэчы, вось тое, што мы правалілі зараз, гэта добра, таму што калі б мы паспяхова зрабілі, мы бы выкілі нахрен у акіян гэты шар. І потым нам бы прыйшлось бы іх умаляць аб тым, што вы бачыце, калі ласка, я не гэтага жадаў. Зато як бы быў прыгожа, мы гэта яго кінулі, Там вельмі файна атрымалася. Гэта было няправільна. Няправільна, як дакрануцца да грудзей уласнай сястры. Ты толькі што кінуў... Што? Ты толькі што кінуў грудзі сястры. Мон дьё, усклікае вясёлы мужчына. Добрая работа, спадар сяржант. Гэта быў першы класны кідок. Фізічны інструмент. Няма больш балючых для спартоўца слоў, чым добра зроблена. Табе зараз проста сорамна. Так. Але хвілінушку, чаму гэта здавалася настолькі няправільным? Было ў гэтым нешта зусім натуральнае, саптаванае. Твая мышачная памяць ведала, што рабіць і зрабіла, але ў яе ведах былі дзіркі. Так, дзіркі, якія ты спрабаваў запомніць мысленнем. У спорце не мысляць, а робяць. Маральны дух упаў. У цябе было адчуванне, нібыта ты рыхтаваўся да штуршка або скачка, відавочна нешта са скаканнем. Можа, ты і здабыў нейкі бал, але ў цэлым гэта было фіяска. Трэцяе. Я думаў, што адбудзецца нешта значна больш відовішчанае. Пра што ты кажаш? Гэта быў у прынцыпе цалкам бездакорны кідок. У ягоным тоне гучыць велізарнае захапленне. Бачыце? Я планаваў гэта. Ідэальна. І кропля страху. Як ты пачысціш твар гаўна пасля таго, як улез у зад, Гастон? Як ты адтуль вылезеш? Круціць галавой з невымоўнай пагардай. Што? Джонні Кулечка? Джонні Болгейм. Так, бездакорны кідок, і ўсё роўно я адчуваю сябе пераможаным. Другі, вось такі ваш Джонні шары выключны. Я хацеў зрабіць нешта класнае, але як звычайна сапсаваў. Так. Дарэчы, чаму... Я ж... Інтэграцыя зноў знікла, таму што я ж гульню перапускаў. Я думаю, куды яна падзелася? Ёсць. Ну што, галасаванне першае, бездакорны кідок, і ўсё роўна я адчуваю сябе пераможным. Другі, вось такі ваш Джонні шар выключны. Трэцяе, я хацеў зрабіць нешта класнае, але як звычайна сапсаваў. І трошкі перавага на Джонні шар выключны. Так, працягвае склад стары салдат. Это шоу, это ўжо ўсё. Ці мы можам яшчэ чымсьці паслужыць? Так, афіцер. Лейтенант хутка кідае вам позірк краем вока. Чаго мы чакаем ад гэтых джентльменаў?
Ведаеце, панове, нешта можа пра мужчыну, павешанага ў двары Берлін Рекс? На жаль, не. Паціскае плячыма. У адрозненне ад большасці мясцовых я не маю праблем з дапамогай службе парадку, але гэты канкрэтны інцыдэнт цалкам мяне абмінуў. А большасць мясцовых? У Мартинезе звязвае закон, таму цяжка іх вінаваціць. А у вас няма праблем з паліцыянтамі? Так. З копамі. Ну, по типу, у вас ёсць праблемы з копамі? З ментамі. Менты — гэта пагарлівае вызначэнне. У мяне няма нічога супраць паліцейскіх. Наадварот, я захапляюся іхнім намаганнем наводзіць парадак на нашых вуліцах. He doesn't know about Рыторыка. Ён нічога не ведае пра злачынства. Лепш правесці свой час, абмяркоўваючы палітыку. politics. Ага. Так. Вось гэта поліс... Блін, тут яшчэ. Да... Блін, вось гэта цікава будзе яшчэ. Тут момант гэта. У мяне няма праблемы з паліцейскімі мужчынамі, ну, по типу, полісмен. А у вас... А што наконт паліс жанчын? Ну, по типу, паліцейскіх жанчын. Вось, пры гэтым ён не падкрэслівае гэта мы даябліся, то бок мы просто даябліся да слова. А жанчынамі? Я перакананы, што яны незаменныя ў адміністрацыйнай працы і падобных задачах. Мы жа гэта самае, як ён? Слово завылецела, фемініст. Вось. Не існуе абавязкаў, з якімі супрацоўніцы РГМ не змаглі бы даць рады. Другое. Калі ласка, нават не думайце пра тое, каб намякаць, што жанчыны не падыходзяць для працы ў полі. Трэцяе. Я спрабую пазбегаць указванняў на спрэчныя тэмы. Давайте скончым гэтую размову. Давайте галасаванне. Ваше меркаванне. У нас тут 100%. Не існуе абавязкаў, за якімі супрацоўніцы РГМ не далі бы рады. Аднак вы павінны прызнаць, што прырода ў сваёй бясконцай мудрасці лепш адаптавала мужчын да выканання пэўных больш патрабавальных задач, ці не так? Першае. Не, я не думаю, што тут мае месца якая-небудзь эвалюцыйная няроўнасць. Другое. Так, увогуле гэта праўда. Працягваю галасаванне. Паліцыянткамі. Так, можна. Можна так. У прынцыпе, працоўны варыянт. Не, я не думаю, што тут мае месца якая-небудзь эвалюцыйная няроўнасць. Сапраўды, усміхаецца іранічна. Няхай сярэдняя жанчына і сярэдні мужчына сутыкнуцца на цёмнай вуліцы. Паглядзім, хто з іх будзе наверсе. Роўнасць палоў — гэта вельмі высакародная і вельмі сучасная канцэпцыя, але ў рэальным жыцці першасныя ролі бяруць верх. Я не маю жадання гэта абмяркоўваць. Добра, не можам далей ўжо працягнуць гэта. Бач, што вы гуляеце у кратары. Так, мужчына ківае галавою. Гэта мясцовасць уносіць цікавую разнастайнасць, якой гэтай гульні якраз патрэбна. Так. Ці мае гэта нешта агульнае з усімі гэтымі слядамі кулі, якія я тут паўсюль бачыў? Вось, давайте такі. Ці ведаеце вы, якім чынам ён быў створаны? А як жа? Пацвярджаю, выпрастаўшыся. Артылерыйскі абстрэл цяжкай артылерыяй. Ну добра, гэта кратер, пакінуты артылерыйскім агнём. Але чаму? Што чаму? Чаму выкарыстана цяжкая артылерыя? Бо так адбываецца, калі камунарды, тупыя камуністы спрабуюць захапіць вашу краіну, знішчыць найвышэйшае камандаванне і ператварыць сталіцу ў бойню. Тады менавіта ўпраўляюцца цяжкія гарматы, каб прывесці дом у парадак. Хрінку, хто ж насамрэч гэты камунардц? Я так разумею, гэта по типу ангельская ретард і камуніст. Ну, по типу, таму атрымліваецца, атрымалася слово камунард. Камуністы, камунякі. Камунякі, камуністы, сацыялісты, анархісты, называй іх як хочаш. Яны так проста называюцца, каб надаць сабе важнасці, крывіцца карабінер. Бессэнсоўная сентыментальнасць. А ці вы калі-небудзь выкарыстоўвалі супраць іх артылерыйскі агонь? Другі, можа, пазней мы наладзім сабе гэтую... Так. Магчыма, можам гэту рок гісторыю прайсці пазней. Давайте першы. А ці вы калі-небудзь выкарыстоўвалі супраць іх артылерыйскі агонь? На жаль, не. З імі навялі парадак замежнікі.
Мы змагаліся адважна, занадта адважна. Так адважна, што нават атрымалі наганяй. Калі ён сціскаючы шар у боуль, дарэчы, ну, гэта самы шар, толькі па-французску. Наколькі я ведаю. Мне французскі, я не ведаю французскай, я трохі словы некаторыя ведаю. Bowl in his fist. Так, трэба было гуляць несумленна. Як яны з іх прапагандай культу самагубнага сексу і скажонымі анархісткамі, прывязанымі да шрапнеляў. Але мы так не паступілі, нам бракавала калібру. Гармата суверэнная, хай яго Бог благословіць, былі проста занадта сціплыя. Гэта, напэўна, было крыху больш складана. Навошта абстрэльваць іх тут, у Мартінез? Так, яны павінны былі выбраць месца далей ад людзей і будынкаў. Так, азірнуцца. Разумею, я б сам разбомбіў гэтае месца. Навошта абстрэльваць іх тут, у Мартінезе? Бо гэта праклятая... Бичхед. Добра. Кажа, ён указваючы на заліў. Спачатку трэба было трохі змякчыць камуністаў. Плацдарм? Так, ківае галавой важліва назіраючы за табою за пэўнай доляй пагарды. Тут адбыўся скаардынаваны ваенны дэсант з мэтай вярнуць Рывашоль. Мартінез служыў адным з 3 рывашольскіх плацдармаў падчас аперацыі «Смяротны удар» у 8-м годзе. Астатнія 2 знаходзяцца ў Стэлла-Марыс і Дельце, паказвае на паўночны ўсход. Смяротны удар. Гучыць панура. Гэта зямля, якая выпіла кроў тых лютаваных сабак, стрыманых кааліцыяй, калі яе сілы тут высадзіліся, напэўна. Кажа, гэта не адрываючы вачэй ад глебы пад сваімі нагамі. Мы гуляем у... Пітанг. Добра. Зноў жа слова не ангельскае. Пітанг на іх расстраляных астанках. Крывавая зямля. Другі змушануў хіснуў галавой. Ну так вы запусцілі ўладу нашага РН. Так. Не ўладу. Ну, карцей. Вы падштурхнулі нашага РН. Як быццам яшчэ недастаткова ён яшчэ недастаткова кіпеў злосцю. Зараз кааліцыю? Бурмоча. Не зразумей мяне неправільна. Я не выношу тых замежных сабак. Але вораг майго ворага і гэтак далей. Гэта меншае зло. Это таму ўсё такое разбітае бомбамі? А каб ты ведаў, сыне, яны залілі гэты горад агнём пякельным, перш чым распачаць штурм. І зрабілі гэта эфектыўна. У яго вачах з'яўляецца своеасаблівы бляск. Шаную твоё радыкальнае падыходжанне, ведаю, што гэта было неабходна. Ён шануе твой радыкальны падыход. Ведае, што гэта было неабходна. Астатнія часткі горада потым былі прыбраны, але Мартін застаўся сведчаннем тых падзей. Яго твар зацямняецца цёмным аценнем, так? Так. А цяпер сацыялісты Саюза практычна кіруюць тут. І ўсё гэта па вашым уласным жаданні, адзначае весёлы мужчына. Вы, мы, кааліцыя, Рывашоль ці каго там хочаш вінаваціць. Мы не скончылі сваю працу. Афіцыйна партыя ніколі не здалася. Вядома ж, яна захавала свае ўплывы. Ты не маеш нават цені ўяўлення пра гульцоў, якія ўдзельнічаюць у гэтай партыі. Не кажацца ўжо пра ўсе абставіны гэтай абрываецца на паўслове, паварочваецца да цябе. Аж ты што думаеш? Думаючы, людзі маюць у такіх пытаннях меркаванне. Прадстаў сваё. Рыторыка. Так, у нас будзе хутчэй за ўсё галасаванне, зараз зачытаем варыянты. Так, менавіта і павінна быць. Мяккія сацыялісты рыхтуюць дарогу да ўлады цвёрдаму... Так. Цвёрдаму рабочаму класу. Так, другое. Замежныя сілы прыбралі наш беспарадак, цяпер з намі кіруюць. Пакруціць з... Чым? Шкадуючы пакруціць галавой. Шчыра кажучы, кааліцыя, здаецца, даволі спраўна дзейнічае. Чацвёртае. Камунякі проста не разумеюць, як працуюць грошы. Пятае. Нічога, я не думаю, я проста раблю. Давайте 5 варыянтаў. Наша меркаванне, давайте падсумована. Так, падтрымка... Першая падтрымка камунізма, другое пра тое, што як жа шкада, што намі кіруе іншая краіна. Трэцяе
здаецца, добра, коаліцыя гэта добра, і іншы кіраванне іншай краіны гэта добра. Камуністы просто не ведаюць, як, ну, ні халер не разумеюць. І пятае, я увогуле ні пра што не думаю. Давайте. Складаны выбор. Ага. На жаль, галасаванне вельмі кароткае нейкае атрымалася. Мне нават адчуванне, што яно пачалося не з 15 секунд, адразу з 14 секунды. Так, у нас, в прынцыпе, аднолькавыя, ну, тут 3 аднолькавых варыянта. І арэгана яшчэ на апошні дадае. Ну, тады гэта перавагае. Нічога я не думаю, я просто раблю. Просто вельмі шкада, што гэта павінна была быць кааліцыя. Уже не звяртаю увагі на твае словы. Пасля 8 гадоў барацьбы з гэтымі гіенамі, харчавання адварамі катоў і пітва сваёй мачы ў гарах, я б аддаў перавагу, каб правільны заслужаны кароль Гійом вярнуўся ў Рывашоль, або хоць бы гэты пракляты балазан у Фрысэлі, каб ён паўстаў з мёртвых і павёў бы ў нас у бой. На жаль, нічога такога не здарылася. Іх у класычным правісе кляс таксама жоночага рода. Я выбачаюся, гэта можа быць дзесьці раней было. Я тут чытаю просто... Я не вельмі выпраўляю нават тэкст уже зараз. Я высяк ён аўтаматычным перакладам згенераваны, так я яго зачытваю, бо стамляешся ўжо на 3-ю гадзіну. Ну, тут хапае памылак. Тут хапае чаго выпраўляць, і гэта ўсё яшчэ ў 100 разоў лепей, чым чытаць з ангельскай, і гэты тэкст увогуле з ангельскай перакладаць просто, ну, без хоць нейкай дапаможніка гэта вельмі складана. Вось, такое значна лепей. Можна хаця бы пераключыцца. Яшчэ і гэта пераключэнне просто золата. Я магу на ангельскі варыянт заўсёды пераключыцца і паглядзець. Замест гэтага ўсё, што добрае, святое і прыгожае ў свеце, было змецена і заменена мігатлівымі рэкламамі зубной пасты. Замежныя сілы заліваюць нас смеццем на продаж, а парады пускаюць дурную музыку. Ён уздыхае. Гэта менавіта таго хацелі камуністы. Ад пачатку да гэтага імкнуліся. Гэтым яны хацелі замяніць уладу сюзерэна. Так, хто такі гэты Фрысель? Пракляты Фрысель. Гэта быў кароль, якога мы не здолелі абараніць. Карабінёры яго падвялі яго і карону. Стары ветэран змоўк і пачухвае сваю грудную клетку. Ён загінуў ад рук Хой Палой у вельмі публічнай экзекуцыі. Хто такі гэты Фрысель? Вы згадалі нешта пра Гійома. Гэта быў сапраўдны кароль з каралеўскай крывёй у жылах і сапраўды каралеўскім розумам. Ён кіраваў Рывашолем перад Фрыселем і быў бы лепшым уладаром, калі б не чортавыя камуністы, якія адправілі яго ў выгнанне. У яго на мысленні відаць прыкмету самападману. Здаецца, што гэты Гійом яго пакінуў, а ён не хоча гэтага сабе прызнаць. Хто ж такі гэты сюзерэн? Сюзерэн — гэта кароль. Няўжо усе ўжо забыліся? Павольна ківае галавой і кажа сам сабе, ужо паспелі забыцца. Няма пра што з табой размаўляць. Калі гэта адбывалася, ты яшчэ плаваў у яйках свайго таты. Калі мы аказвалі апошні супраціў гэтай абрыдлівай заразе і рытмічна скакалі прямо ў ствалы, нацэленыя на нас. Вытрымка, легендарная, белая праверка. А што робіць гэтага старога салдата такім ганарлівым? Вельмі нізкія шансы. Давайте. Крытычны стан маральнага духу. Ты бачыш толькі ветэрана, які не можа развітацца з мінулым і старой формай. Гэта даволі частая з'ява. Заважае свае позіркі і ківае. Гэта мундзір каралеўскіх карабінераў на службе ў караля Фрыселя I, Гійома Лельёна. Лельён. Ну, у сэнсе, ну, леў. Гільяма Льва, а раней мужнага караля Філіпа V. Ты меў на ўвазе Фрыселя Вясёлага? Ты смеешся вымаўляць яго імя, баяўзліўцу. Хоць праўда, што ён быў блазанам, дадае ён, разварочыцца да цябе, але нашым блазанам. Мы маглі з яго насмяхацца, і нам дазволена яго аплакваць. Нешта ён прапусціў, але яшчэ зразумееш, пра што ідзе гаворка, не хвалюйся. На жаль, мы праверку белую правалілі. Ці можаце вы мне нешта распавесці пра гэтую зброю, паказаць яму старую стрэльбу?
Гэта Бель Магрэйв, паведамляе, узяўшы ў рукі карабін. Калібр 4,46, зараджаецца ззаду, рабашоўскага паходжання. Добрая зброя, дакладная і надзейная. Гэта экземпляр няспраўны. Не хапае спружыны, а механізм цалкам заблакаваны. Але ўсё роўна гэта сапраўдная прыгажуня. Дзяржае ён, вяртаючы табе вінтоўку. Дзе ты яе знайшоў? Першае, там у склепе паказаць на кнігарню. Не, гэта мы яму казаць не будзем. Прабачце, я не магу раскрыць гэту інфармацыю. Другое, трэцяе, як гэта знайшоў? Гэта мая зброя, заўсёды маю яе пры сабе. Не, давайте другі, гэта... Разумею, на жаль, я не ведаю, як яшчэ мог бы дапамагчы. Гэтыя БМ-кі. БМ. Белл Магрэйв, вось што мае на ўвазе. Гэтыя БМ-кі антыкварыянт. Ніхто іх больше не выкарыстоўвае, боепрыпасаў нідзе не знойдзеш. Дзякуй за ваш час. Добра. А ты? Гастон Мартын. Сапраўды перазышоў самога сябе, адкусвае кавалак бутерброда. Гэта чыстая паэзія. Так, Гастон, гэта тое, што табе патрэбна. Яшчэ больш баласту на гэтай тваёй тоўстай задніцы. Спадзяюся, што ў цябе я сэрца спыніцца. Рэнэ, давай радавацца дробным здавальненнем. З жыццём не трэба, ён жуе, увесь час змагацца. Вітаю, гаспадар дэтэктыў. Звяртаецца ў ваш бок. Чым магу дапамагчы ў такі цудоўны дзень? Скажыце мне, што вы ведаеце пра мёртвага мужчыну? Дайце падумаць, ностальгічна глядзіць на воблакі. Чуў, што нехта цэлы тыдзень вісеў на дрэве, але гэта ўсё, што я ведаю. Ну, кай ласка, мусілі ж вы нешта пачуць. Мяне вельмі шкада, але не. Сапраўды хацеў бы дапамагчы. Дадае ён з усмешкай выбачэння. Вы ў парадку, адразу гэта па вас бачна. Так дапамажы ім, неразумныя, асуджае яго позіркам. Так вот набартаешся з левакамі са шадры сталовай у звязе. Хтосьці мусіць нешта ведаць. Ага, ён мае сацыялістаў. З задавальненнем бы дапамог, але сапраўды нічога не ведаю, яго шчокі пачырванелі. Я не ўмешваюся ў чужыя справы, не слухаю плётак. Усе пра гэта ведаюць і паважаюць гэта. Дзіўна. Не здаецца, каб ён хлусіў, але нешта тут не так. Гучыць гэта крыху, нібы вы не кажаце ўсё. Зусім не. Я нават ніхто... Вядома, што нешта хавае, сказаў карабінер, скрыжоўваючы рукі на грудзі. Яму ўжо так запомнілі рот саюзнымі хуямі, што ён нават ужо не кажа выразна. Магу скончыць хаця бы адзін халеры сказ, перш чым ты пачнеш на яго... Пакуль ты не перш чым ты пасцыш на яго. Дазволіш мне, Рэнэ? У яго вачах гарыць гнеў. Я не з'яўляюся важнай асобай у Саюзе, проста ведаю Урара. Так, хто гэты Урар? Кого вы ведаеце? Зараз даць камунд. Так, а хто гэты Урар, якога вы ведаеце? Урар Клэр. Кожны Мартынезе ведае братоў Клэр, кажа за сур'ёзнасцю ў голасе. У гімназіі выкладаў гэтым хлопцам гуманістарыстыку і гісторыю. А што ты ведаеш пра гісторыю, карабінер рычыць на Гастон? Ты ніколі не быў яе сведкам. Ты даведаўся пра яе праз гады, калі яна ўжо саступіла месца новай. Ты не ведаеш гісторыі. Стары воін мармыча нешта пад нос і пераварочваецца да мора. Паварочваецца. Вось ён стаіць, ганарлівы, стыльны і адзінотны, як мраморная статуя, якая развальваецца. Спрабуем пазбегнуць, і там зніжай голас. Перакроснага агню. Ці з'яўляецеся вы членам Саюза? Пачырванеў. У многіх адносінах так. Скажам так, я ганаровы член. Хаджу на сходы і на прыёмы, дапамагаю ў дробных справах. Усе мяне ведаюць. Эўрар, Эдгар і старэйшыя Дебардёрс. Па многіх аспектах? О, так. Дык вы насамрэч не з'яўляецеся членам? Не ў поўным сэнсе гэтага слова. Яго погляд замірае на шары ў кратары. У мяне няма права голасу або сяброўскай карты.
Але я ў спісе заробкаў брара, я дапамагаю ў дробных пытаннях. So that's what it was Дык before. вось у чым раней была справа. Гэта ён і хаваў. Прабую прыкідвацца, што ў звязе ён хтосьці важны, а зараз гэта ілюзія раствараецца на тваіх і Рэнэ вачах. Is this, he doesn't know Ніхто не ведае, бо яму ніхто нічога не because кажа. Ён no one аутсайдер. tells him anything. He's an outsider. Of course he's not a member. He's А not a member нават of аутсайдер anything. не I зусім knew that. правільна тут. Можа, ну тут аутсайдер просто гэта не толькі той, хто па тыпу па-за кампаніяй ён чужынец. Вось гэта было б больш удала. Так, вядома, што ён не з'яўляецца чальцом. Ён не з'яўляецца чальцом нічога. Я ведаў, скрыўся ён. Ён як флюгер заўсёды ідзе туды, куды дзьме вецер і спрабуе прыкідвацца важным. I hate the socialist Я не family. цярплю гэтай Even сацыялістычнай siding чэрні, with them is better працягвае than ён, living але my нават саюз з entire імі life лепшы, with чым жыць у friends. няпоўнасці, Never commit не to вызначыўшыся, на чым ты баку. Вызначыся ўжо нарэшце. У якіх больш дробных пытаннях вы дапамагаеце Эўрару? Звычайна праца сакратара. Часам трэба нешта напісаць, а людзі кажуць, што я добра валодаю словам. Якія рэчы вы для яго пішаце? О, нічога афіцыйнага, запэўніваю. Асноўныя артыкулы для газет пра Мартынэс і пра тое, які ён ёсць, якім мог бы быць. Мы з Эўраром вялі доўгія размовы, у якіх Эўрар кажа свайму пісару, што дакладна пісаць. Гэта не больш, чым камуністычная прапаганда, ты павінен саромецца. You should be ashamed of yourself. Вы сацыяліст? Я нават не лічу сябе паўнапраўным сацыялістам. Насамрэч, палітыка мяне не цікавіць. Так. Першае, хвілінку, як вы можаце пісаць гэтыя артыкулы для газеты, ставацца палітычным? Другое, дык вы ўсё ж такі флюгер. Трэцяе, але ў нешта мусіце верыць, у свабоду людзей, равашольце хаця б грошы. Чацвёртае, мудра, я таксама лепш не буду ні ў што увязвацца. Давайте галасаванне на гэтым зробім. Калі што, падрыхтуйцеся. А я пакуль адкажу, мне тут па паведамленню напісалі. Так. Націскаю галасаванне, я, нешта... Патрэбна было націснуць галасаванне, я не націснуў і адказаў на паведамленне. Так, давайте, націскаю зараз. Хвілінку, як вы можаце пісаць гэтыя артыкулы для газеты, заставацца палітычным? Я думаю, яно пераможа, таму што там, ну, як мінімум 4 галасы, то бок 3 галасы на 75 вось гэта ўшло. Так. У мяне жывое уяўленне, пан афіцэр, кажа са смехам. І як я ўжо казаў, лёгкасцю выразак, гэта дастаткова. Не трэба ўлазіць у палітыку. He just fluffs it up. Ён проста ўсё ўпрыгожвае. Of course. Ну, вядома, лепш ні ў што не ўвязвацца, ні ў якія спрэчкі. Лепш за ўсё дайсці да канапы і на ёй застацца. Так. Застаецца варыянты, ды ўсё ж такі вы флюгера. Там у нас другі варыянт быў, але ў нешта вы мусіце верыць. Я лічу, што кожны мае права думаць рабіць тое, што хоча. Нават калі гэта нешта азначае зусім нічога. Лёгка прыстасоўваюся. Мондзё, карабінер зачыняе вочы так, быццам не мае намеру зноў іх адкрываць. Дзякуй, пакуль што гэта ўсё. Канец дыялога. Дазвольце, я вас падзякую, ківае галавой шырока усміхаючыся, за такую прафесійную пазіцыю. Гэта дазволіць хутка закрыць гэтую справу. Так. Можна яшчэ паглядзець. Я хацеў яшчэ раз спытаць пра звяз. Другое, які правілы гэтай гульні, і паказаць на сэндвіч, каб ён нам падзяліўся з намі сэндвічам. Давайте пра звяз спытаем. А, не, гэта мы ўжо ўсе даведаліся. Які правілы гульні? Ох, трэба кінуць шар, так? Паказвае табе згаданую шар. Каб ён упаў як мага бліжэй да... Чаго? Свінакі? Кохонет. Ну, добра. Я не ведаю, што такое кохонет. Кошоне. Вось гэта кошоне. Паказвае на невялікі драўляны шарак пасярэдзіне паглыблення ў зямлі. Цікава, калі ласка, скажыце мне больш.
Так ось, спачатку малююцца колы дыяметрам каля паўметра. Мы выкарыстоўвалі вяроўку. А потым вызначаецца парадак гульні, кідаючы манету. Той, хто выйграе, кідае кошоне. Карацей, той, хто выйграе, кідае кошоне. Потым гульцы спрабуюць размясціць боулы як мага бліжэй да кошоне. Яны павінны знаходзіцца ў акружнасці з абедзвюма нагамі на зямлі. Ці ёсць ли яшчэ што-небудзь, што вы можете мне распавесці пра Пітан? Мог бы, але можа лепш не, усміхаецца ён. Не хачу адрываць міліцыю такімі дробязямі. Паўзмрок. Ці ён табе адмаўляе ў прадстаўленні інфармацыі, калі ты ясна пра яе спрасіў? Дастаткова гэтага. Час пайсці жорстка з гэтым паяцам. Ты павінен ведаць рэчы. Паўзмрок такі жорсткі. Але ці насамрэч? І чаму гэта да паўзмрока? Будзе зараз галасаванне 100%. Дробязі? Ха-ха-ха, усміхніцеся да машыны шырока. Ведаеце, можете сказаць мне, не глядзячы на гэта, перад тым, як нешта здарыцца. Так. Запужванне, каб даведацца больш пра гульню Пітанг. Трэцяе, напэўна, зразумеў. Дзякуй, Гастон. Давайце-ка. Оп. Наше галасаванне. Будем запуживать человека, потому что не представляя нам информацию про гульню Пітанг. Третє. Ну, тады другі перамагае ў любом выпадку. Так, дробязі. Твоя жвавая зацікаўленасць прымушае адчуваць сябе неёмка. Мы вымяраем адлегласць паміж боулем і пітанкам, кошоне, выбачце. У нашых гульнях заўсёды я гэтым займаюся, але звычайна вымярае той, хто апошні кідаў. Сапернік мае ў выпадку сумневу права яшчэ раз праверыць адлегласць і думае, што яшчэ мог бы дадаць, але пад уплывам свайго праніклівага позірку спыняецца. Ты можаш паверыць гэтаму блазану? Гэта інфармацыя, якая табе неабходная, а ён марудзіць. Тут можа ісці пра чыёсьці жыццё, а ён нешта чакае? Першае. Калі ласка, перастаньце цягнуць час і гаварыце час і гаварыце. Халера. Гэта ўжо ўсё? Бо прысягаю Богом, калі вы нешта хаваеце, гэта першы варыянт. Другі. Гэта становіцца дзіўным, лепш запаволімся. Трошкі адступіць. Вось, давайце зноў галасаванне у нас будзе. Мы будем яго задзёўбваць гэтым ці не? Калі ласка, перастаньце цягнуць час і гаварыце ўжо, халера на вас. Гэта ўжо ўсё? Бо прысягаю Богом, калі вы нешта хаваеце. Так, спадар афіцер, так, клянуся, што я не ведаю нічога больш аб Пітанку. Я сказаў усё. Абяцаю. І так вось ламаецца чалавек, калі добры і дрэнны паліцэйскі якраз маюць выходнае. Паліцэйскі дзіванства уступае ў дзеянне. Disturbing comp. Як гэта? Блін. Клапоцячы, не, занепакоюючы коп прыходзіць, уступае ў дзеянне. Добра, Гастон, бачыце, як цяпер усё добра? Так, прашу прабачэння, пан афіцэр. Стары чалавек відавочна дрыжыць. Выдатна. Гастон нарэшце зразумеў правілы гульні. Зласлівая усмешка скрывіла яго вусны. Цікава, ці стане ён ад гэтага лепшым гульцом? Пачакайце-ка, ён пітанкістам. Ну, па тыпу, стане ён лепшым гульцом у Пітанку. Што гэта было? Некаторы эксперыментальны метад допыту, над якім ты працуеш? Першы, так, адкуль ты ведаў? Другое, шчыра кажучы, я не ведаю, што на мяне найшло. Давайце гэта таксама будзе пад галасаваннем. У нас мы психічны, так. Коп психічны на працы. Шчыра кажучы, я не ведаю, што на мяне найшло. Мы павінны выбрацца адсюль як мага хутчэй, пакуль гэта не паўтарылася. Ён узіраецца. Цяпер для гэтага добры момант. Не, я хочу з ім пагаварыць, абяцаю, што не пра Пітанг. Уздыхае, толькі паспяшайся. Там у нас варыянт пра сэндвіч, я не жадаю яго сэндвіч адбіраць. Альбо
А давайте карацей. Выглядае смачна паказаць на сэндвіч. Мог бы я атрымаць кавалак? I'm sorry, officer. Прабачце, спадар but міліцыянер, I really але don't не share дзялюся food. ежай, кажа ён і хутка дадае. Nothing Гэта нічога personal, зрабістага, it's у мяне just a такае principle. правіла. The only one you have. Толькі адзінае, якое у цябе ёсць. Ну добра, я так не хачу Oh, есці. That's good. That's very good. You must have other business then. Карацей, рыторыка. Гэта самае. У нас нізкая верагоднасць, але яшчэ -1 да праверкі, ускладнёная праверка, з-за таго, што мы яго напужалі нашым допытам пра пітанг. Добра. Аўтэнчнае захаванне адбылося. Там нешта ёсць, што разглядзець. Нечакана, там не было нічога ў папярэдні раз. З'явілася рэпліка. Сапраўдныя вялізныя шары дастойныя сапраўднага мужчыны. Боулер. Ну, па тыпу, вось якраз такі шары пітанка. То бок літаральна з'явілася новая штука. Інтэракцыя з шарамі гэтымі на вуліцы. На жаль, мне ўжо пішуць з працы, і таму я буду на сёння скончваць. Вось, мы толькі трошкі вось кранулі літаральна 3-ю гадзіну сёння. Я пайду, я жадаю вам добрага дня, буду займацца сваімі справамі, ёсць праца сёння. І хапае яе, трэба разабрацца некаторымі рэчамі. Вас я буду перадаваць далей. Заўтра у нас будзе ўсё яшчэ Blueprints, будзем яго праходзіць, паглядзім. Я не ведаю, ці шмат мы прайшлі ў гульні, ці не шмат, дзе канец яе, як працягну далей, бо мы нават не дабраліся да пакоя, не прайшлі ўнутр пакоя, які закрыты ў самым канцы будынку. А нам патрэбна знайсці, для тых, хто не ведае, Blueprints, гэта гульня, пазл, у якой патрэбна знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым будынку. І яна вельмі цікавая, вельмі файная гульня. Я зараз гляджу, хто ў нас чым займаецца, і бачу, што Курыцу сёння гуляе ў Hollow Knight. І вось да яе я вас і перадам. А сам пайду працаваць. Вам добрага дня. Хто працуе, добра папрацаваць тыя, хто адпачываюць, добра адпачыць. І пабачымся заўтра.